Вітаю всіх, добрий вам день. Так, угу. Ёсць, усё пайшло, усё ёсць, і гук ёсць, і ўсё на месцы, цудоўна. Вітаю всіх, добрый вам дзень. Сёння у нас аўторак. Мы гуляем у гульню, якая выпадае у нас на рулетцы па аўторках. І сёння на сёння у нас ужо у каторы раз, мне падаецца, на рулетцы больш за ўсё шанцавала Oxygen Not Included. Я магу памыляцца, але мне падаецца больш за ўсё перамог на рулетцы ў яе. І мы ўжо пакрыху я разбіраюся ў новым дапаўненні, ну, адносна новым папярэднім дапаўненні ледзяных планет. Давайте адразу запускацца. Вітаю, Альшевіч Про. Разбіраюся ў ледзяным дапаўненні. Яно для мяне новае, яно вельмі моцна змяняе гульню, яно не проста набор кампанентаў, яно літаральна прымушае мяне поўнасцю па-новаму разбірацца ў гульні, літаральна з нуля. У мяне шмат чаго няма, у мяне база пабудавана максімальна проста, таму што большую частку часу я займаюся тым, што разбіраюся, якія штукі працуюць. У мяне, у маёй базе, яна, як вы бачыце, яна абсалютна простенька так пабудавана, і пакуль нават сістэмы нейкай няма. Яна ўся ледзяная, поўнасцю. У мяне сцены са снега зробленыя. І з гэтым ёсць трошкі праблема, дарэчы. А колькі снега, колькі яго вага, мне цікава. 30 кіло, добра, я буду знаць гэта, ведаць гэта на потым. Глядзіце, якая справа. У мяне няма нармальныя альтары, ну, РВДак. Глядзіце, якая справа. Тут новыя металы, недахоп тых рэсурсаў, якія былі, як ты рэсурсы, якія ты звычайна выкарыстоўваеш, іх прыходзіцца на нешта замяняць і свае ланцужкі рабіць. То бок тое, што працавала у стандартнай, як бы, Oxygen Included, яно не працуе, і таму што проста рэсурс такога няма. Альбо яго вельмі абмежавана, і ты не можаш спадзявацца, што будзе ўсё ў парадку. Я нават пачаў ужо пакрыху першыя вырабы жалеза, ну, по типу металаў ужо. Глядзіце, у гульні ёсць, скажем так, ну, вельмі важны крок у вашай калоніі. Калі вы пачынаеце пакрыху пераходзіць на выкарыстоўванне апрацаваных металаў, то бок у вас ёсць руда, якую вы можете выкапаць проста з-пад зямлі і адразу выкарыстаць для нейкіх элементаў. Ну, для там будынкаў, для некаторых рэчаў. Вось. А ёсць апрацаваныя металы, і вось яны становяцца вашай ключавой увогуле рэччу да канца гульні, таму што вы будзеце уся прасунутая тэхналогія залежыць ад гэтых металаў. Якая праблема? Першы па тыпу з запускам патрэбна вось такая штука. Ён разбівае літаральна вам руду на вось гэтыя металы, так? Ну, то бок ён дазваляе вам апрацоўваць гэтую руду. Але ў яго ёсць абмежаванне, скажем так. Ён вельмі энерганеэфектыўны і патрабуе яшчэ і дупліканта. Вам такое, як бы, не вельмі патрэбна, плюс яшчэ зжырае даволі шмат энергіі. Вось. І якая... У мяне ёсць некалькі праблемаў, якія я не магу пакуль для сябе вырашыць. Па-першае, мне патрэбна дастаткова руды для яго знайсці. І яе ў мяне трохі абмежавана. У мяне не столькі шмат метала, як звычайныя ў гэтай гульні ў вас ёсць. Гэта першае. Па-другое, у мяне няма... Я не магу... Раней, калі ты бачыў ледзяную біому, то бок у якой я зараз знаходжуся, ты вельмі шчаслівы быў, таму што гэта лёгкае месца, дзе можна пачатак для вашай індустрыі пачынаць, таму што індустрыя патрабуе тэмпературы, скажем так. Яна будзе награваць асяроддзе. І індустрыю лепей запіхнуць не кудысьці. Праблема перагрэва, скажем так, вы будзеце вырашаць. У ледзяным камплекце я зараз базу расплаўлю сабе, калі нешта неправільна пачну рабіць. І базу адбудаваць нават я поўнасцю не змагу, не са снега, напрыклад, мне прыйдзецца нешта прыдумваць. Дарэчы, Oxygen ні разу не перамагаў па балах, толькі ў рулетцы. Толькі ў рулетцы ён перамагаў. Я не ведаю, чаму так, ну, шасціць вельмі Oxygen. З іншага боку, РВДак, мне прыйдзецца адказ насамрэч просты. Ты працягваеш прасоўваць, і вельмі упэўнена, і яно пакрыху вось, ну, перамагае. Так што, у прынцыпе, ўсё лагічна. Ты прасоўваеш, яно перамагае. Яно там заўсёды ў спісе і заўсёды мае даволі салідную нейкую колькасць пунктаў, таму і атрымліваюцца ў яе. Так. Што мы можам? Далей. Наступны крок. Што самае цікавае. Я пакуль, напрыклад, простенькую ферму сабе завёў, нават яшчэ не поўнасцю яе засадзіў. У мяне вельмі простае жыццё, ну, месца для жыцця. То бок яны грэюцца каля гэтага абагравальніка і жывуць вось у гэтым наборы. А ты чаго, пятніца? Яно там пракашлялася нешта.
Так. Пытанне, як наладзіць... Самае цікавае зараз. Давайте, перад тым, як мы не пачынаем як бы раунд, так, мы пашукаем і зусім іншую рэч. Я спрабую пашукаць... Я магу... Так. Не мінералы, ён, по-моему, а... Я же зараз буду шукаць, як яны называюцца там. Гейзеры. Гейзеры альбо вулканы. Так, это у нас кобальт. Металы, мінералы. Вось гэта. Граніты. Мяне ж... Мяне цікавіць у гэты момант. О, тут труба. Цікава. Мяне цікавяць наборы ў 4 клетачкі, якія будуць базай для гэтых самых, для гейзераў. Бо, дзякуючы таму, гейзеры даюць... У чым прыкалдэ, скарацей? Вулканы альбо гейзеры даюць бясконцы прыбытак рэсурса, які, в залежнасці, іх розныя шматлікія тыпы ёсць. І, так, мне падаецца, гэта не тое. Гляджу. Гэта не тое. Вось гэта. Мне падаецца, яно будзе. Ну так, хутчэй за ўсё ён. Я не памятаю, які тып дакладна яно знаходзіцца. Там ёсць... Ён зроблены з 8. Падаецца, не? Што гэта? Нейтроніум. 8. Шэранькі. Вось ён. А я магу яго не канкрэтна яго абраць, не? Альбо ён ні туды, ні сюды, нічога ён не лічыцца. Угу. Добра. Ён нічым не лічыцца. Тады яго вочкамі толькі шукаць. Я не ведаю, як яшчэ па-іншаму. Блін, мне падавалася, быў нейкі просты спосаб яго адфільтраваць. Тэмпература... тэмпература яго будзе адрознівацца яшчэ да асяроддзя. Таксама, гэта праўда. Што мы можам яшчэ неяк... Не, у нас фільтра нават на гэта няма проста. Проста няма фільтра такога. Это просто трэба уважліва сачыць іх і знаходзіць. Так, вось ён, карацей, у нас ёсць. Зараз мы даведаемся, што за ён. Трошкі чыцерны метад. Я не ведаю, яны яшчэ яго прыбралі ці не. Ён заўсёды працаваў. Так, глядзіце. Бяром, ставім крытычнае выконванне. І... Атручаная вада там знаходзіцца. Гэта не вельмі удалы. Не тое, што нам спатрэбіцца, можна вяртаць. Глядзіце, што я зрабіў. Я выставіў прыярытэт узаемадзеяння з аб'ектам, які там знаходзіцца. Я яго па-іншаму пабачыць не магу. Я яму вярну. Дарэчы, вось такі спосаб можна яшчэ выкарыстоўваць. Так. Вось, там атручаная вада, што, у прынцыпе, бясконцы запас вады, але мне патрэбна яе ачышчаць, а я ачышчаць яе не буду. Гэта невыгадна. Гэта вельмі неэфектыўна, тым больш, што ў мяне вельмі абмежавана, для фільтрацыі будзе, у мяне пяска не будзе хапаць. Так. Я, ў прынцыпе, я не ведаю, і я калі і гляджу, то я не бачу, дзе яшчэ ёсць. Там дадалі адносную тэмпературу, можна па ёй. Адносную тэмпературу? Што такое? Што гэта такое? Тыпу, вось гэта? Ага. Зразумеў, вось тыпу так. Тыпу, наколькі яно адрозніваецца ад асяроддзя. Зразумеў. Гэта трошкі я як бы карыстаюся нюансамі гульні. Гэта нармальна для гэтай гульні, як вы разумелі. Так, ну, в прынцыпе, так, даволі зручна, калі яно будзе заўсёды так адрознівацца. Так. Ну, я не бачу больш. Гэта мне падаецца адзіны, які ў нас ёсць. Атручаная вада. Ну, блін, я нічога з ёй не зраблю, насамрэч. Гэта самае неўдалае. Thermal Tolerance. Можа быць, праз яго? Не? Не? Ну, добра. Атручаная вада. Не, і карацей не будзем мы з гэтым нічога рабіць. Так. Дупліканты, як у вас па здольнасцям? Ва ўсіх ёсць здольнасці новыя. Давайце па крыху. Арыгана жадала пухнасцікаў даглядаць. Ёсць. Пятніца. Ужо ў фермерства перайдзе.
Руді Штольцовна у нас даследаваннямі займаецца. І зараз можна наверх аперирование машинами альбо будаўніцтва. Давайте взаимодействие с машинами. Язапазничка. Так. Ну, тут, у принципе, вось, максимальная. И все. Пакуль покинем. Ну, плана у мяне пакуль няма. Я яго не ствараў. Я буду реально зараз пры вас і разбірацца, і думаць, што я магу зрабіць. У мяне думкі трошки былі. Нам патрэбна нейкім чынам знайсці дастаткова металаў. Дарэчы, па металах мы можам адсюль арыентавацца. У нас вельмі абмежавана металаў. Просто вельмі абмежавана. Вольфрамід і тангстэн. Тангстэн нам насамрэч не самая карысная штука. У нас увогуле металаў толькі два тыпа. Не. Мы нічога з гэтым не пабудуем насамрэч. Нам патрэбна, ну, альбо жалеза, альбо вельмі моцныя металы, якія вытрымаюць высокія тэмпературы, каб запускаць моцныя індустрыяльныя цыклы. Вось. Таму нам, можа быць, прыйдзецца зараз прыдумаць што-небудзь. Можна рабіць ртуць, але трэба трымаць яе халоднай. Я баюся, што я не гатовы займацца бясконцым... Просто, ну, бясконца ахалоджваць усю тэрыторыю я не змагу. Ну, я не жадаю, каб моя сістэма залежала ад тэмпературы. Ну, як мінімум, скажем так, не тое, каб гэта не тое, чым я жадаю займацца. Я бы разлічваў, што я магу неяк усё перабудаваць у сістэму, якая ў звычайным цыкле гульні адбываецца. То бок, ну, плюс-мінус падобная. Вось, але мы залежым ад таго, якія рэсурсы ёсць і што мы можам рабіць. Так. І вось тут кобальтавая руда, жалеза ёсць, вось яго можна падабываць. Трэба даследаваць далей. Ведаеце што, тут без варыянтаў мне трэба даследаваць далей. Для гэтага мы зробім вось тут. Вось так. Яшчэ адзін мы зробім пераходны простенькі, максімальна просты люк, яшчэ паветраны. Я просто не жадаю, каб гэта ўсё я нешта губляў дзесьці. Ну, крацей, я жадаю сэканоміць трошкі паветра, вось, і гэта максімальна просты паветраны люк. Ён не самы ўдалы, не самы моцны, але ў бягучых умовах я і лепей нават не пабудую. Шукаць рапідый, добра, ідзем. Дарэчы, нагадваю, які ў нас план на гэтым тыдні. На гэтым тыдні заўтра мы гуляем у цывілізацыю 4. У чацвер мы будзем гуляць далей у The Alters. Мы толькі пачалі новую гульню ад польскіх распрацоўшчыкаў. Як некаторыя сцвярджаюць, што яна 1:1 Oxygen Not Included. Вось. Далей мы ў пятніцу зноў гуляем як звычайна, і мы ў прынцыпе паўтараем тое ж самае на наступным тыдні. Па цывілізацыі план прайсці у цывілізацыі за персаў поўнасцю прайсці яшчэ адно праходжанне зладзіць. Вось. На жаль, дзён у тыдні не настолькі шмат, каб я яшчэ мог нешта ўпіхнуць, таму мы вось так пойдзем прыкладна. Па аднаму дню спецыяльна на цывілізацыю, пакуль не даб'ем персаў. Вось. Будем даследаваць тэрыторыю, нам патрэбна агледзецца. Мы ўжо плюс-мінус стабілізіравалі. У нас ёсць выраб дастаткова ежы. Нам нашае фермерства дапамагло. У нас ёсць паветра, але яго даволі абмежаваная колькасць. То бок, ну, з паветрам трошкі складана. Вось, але мы пакуль, ну, будзем трымацца. У нас няма абсалютна ідэальных сістэм, каб мы поўнасцю пра паветра забылі і пра ежу. На жаль, у нас не будзе такога ў бліжэйшы час. Вось, усё даволі залежыць ад... Што гэта? І ўвогуле. Какулі. Ага, а вы што? Фасфарыт і гэты клей. Я не ўпэўнены. Ну, фасфарыт добра. Слухайце, выглядае так, што гэтае дапаўненне вельмі зроблена так, каб перабалансаваць усё на фермы. А фермы я ведаю аніяк. Я ведаю індустрыі, разбіраюся ў іх, а ў фермах я ў гэтай гульні насамрэч, ну так сабе. Я іх больш па прыколу заводзіў заўсёды. Заўсёль. Я не ведаю, мне слова новыя з'яўляюцца. Вось. А калі гэта у нас... А калі мы ў такім стане, то я проста не гатовы зараз гэта канкрэтна рабіць.
Я яшчэ плюс-мінус упэўнены у гэтым самым у гэтых у індустрыях, а вось глядзіце, якая справа. Урок крашеры, і пры гэтым толькі ў ім ён можа перапрацаваць вось гэтае тое, што ён бамат гэты выкаквае, ён перапрацоўвае ў фасфарыт і клей. А клей у нас ён куды-небудзь хоць ідзе. У кераміку яго можна перапрацаваць. І вось гэтым даць, каб яны вугаль давалі. Ну, не тое, каб. Мне не падабаецца. Яго, ну, з керамікі не той, каб шмат можна нармальна зрабіць чаго. Вельмі абмежаваны рэсурс, не? Ці я памыляюся? Не, ён будаўнічы. Колькі ён? Плавіцца пры 2000... неблага. Вельмі... А можа быць, неблага? Ён можа і ўцяпляць, ён можа... Слухайце, а можа на кераміцы пабудаваць сваю ўсю фігню? Для пайк Эплаў трэба фасфарыт. Мне падаецца, патрэбна зрабіць невялічкае ранчо вось гэтага чала. І у нас, дарэчы, гэта па сутнасці і можа быць ранчо неабходнае. Давайте так зробім. Вось так зробім. І перанесем яго сюды. У прынцыпе, ён там даволі шмат збірае. Вось гэтага. Я можна яго дзікім пакінуць, ён там жыве, ну, яны там растуць, і ён, у прынцыпе, пітаецца імі. Давайте ў яго там забіраць трохі крыху гэтага. Оп. І тады мы проста будзем яго апрацоўваць. Разбіваць і фасфарыт сабе атрымаць. Фасфарыт проста яшчэ карысны фертылайзер, карацей. Угнаенне, карацей, карыснае. Я бы, можа, на ім нават пачаў нейкія цыклы будаваць. Проста я не ўпэўнены ў балансе гэтых цыклаў. Іх патрэбна эксперыментаваць, гэта навучанне літаральна з нуля. Зайца мамонта. Да я вось думаю, зайца мамонта ўвогуле варта ли яго пераносіць. Пакуль ён дзікі... Блін, пачакайце-ка, я ў дрэнным месцы пачаў будаваць. Я зараз там ежу зруйную. Давайте трохі на одну клетку лівей. Вось так зробім. Вось, зайца мамонт няхай застанецца дзікім пакуль. Ён какае, усе задаволены, правильно? Ніхто, ні ў каго праблемы з гэтым няма. Вось, праблема з тым, як зараз у мяне ўсё зроблена. Яны займаюць, ну, у маіх дуплікантаў шмат часу уходзіць на той, каб усё рабіць. Гэта не круто. Так, давайте-ка раскідаем пакуль просто прыкладна усё. Па базавых штуках. І можна яшчэ... Давайте па 2 тады. Агракультура, так. Вось. Гэта. Па 3 будзем, тыпа. Просто каб прыкладна раскідаць зараз. Вось ты і ў гэта просто ўсё, што ёсць. Усё смецце, але толькі тое, што я сказаў, прыбраць. Яго стрыгчы можна. Гэта цікава. Так. Яго можна стрыгчы, у яго там рага нейкія вырастаюць, так? О, амальгаму залатую. Так, а потым залатой амальгамы я магу рабіць золата. І таксама яно можа быць карысна для вось гэтых штукак і для вадароду. Значыць, гэта іншы від, добра. Тады не замарочваюся зараз. А дзе там стандартныя баматы? Вось яны. Так, з цябе можна што? Ну, ён на мяса можа пайсці, вось на гэта. А гэта ў нас для, па сутнасці, для вопраткі. Ну, такое пакуль. Не, ну вопратка нам спатрэбіцца для касмічных гэтых самых апаратаў.
Але гэта ўсё, ну, яно на гэтым скончваецца. Вось, яго для позніх этапаў можна забіраць сабе. Я просто не жадаю яго падтрымліваць на сваёй жа ежы, якая мне, па сутнасці, ежа зараз патрэбна. Я не настолькі у меня ўсё стабільна. Салёная вода, запас. У прынцыпе, салёную воду мы возьмем, яна замёрзне тут, і соль аддзяліцца ад вады. Усё просто. Па-мойму, так гэта адбываецца, правильно? Пачакайце-ка, салёнай вадзе патрэбна значна больш, чым каб яно гэта скончылася. Так, дуплікантаў, насамрэч, мне трэба было бы дупліканта новага. У мяне не хапае рук зараз. Дупліканты ўвесь час заняты проста падтрымкай базы, і яны амаль нічога не робяць па-за межамі базы, то бок у мяне няма такога, што каб у іх быў вольны час. А гэта дрэнна. Мне трэба вызваляць іх вольны час. Так, я не памятаю, для чаго я этанол пампую, так? Этанол у мяне можа выкарыстоўвацца... узгадаў усё для раслінкі гэтай. Усё, пытанне адпала. Так. Дыстылятор этанолу. Гэта можа здабываць этанол. Ну, добра. Ну, вось реально, то бок, яны, бачыце, за дзень яны могуць пабудаваць там усяго амаль нічога. І большую частку часу яны займаюцца тым, што апрацоўваюць фермы, бегаюць навокал. Давайте прыярытэты яшчэ выставім. Прыярытэты. Так, фермерства, будаўніцтва. Ёсць у нас чалавек, які займаецца будаўніцтвам, а хто у нас займаецца выкапваннем? Оперейтинг, фармінг, ранчинг, білдинг, дигінг. Ага, вось. Я запаснічка павінна займацца гэтым. Асноўны прыярытэт яе. Окей. Дзіўна. Так, аргана можа гэтым не займацца зараз ужо, і так працы хапае. А вось ты, Руді Штольцыну, займайся, калі будзе вольны час. Так, пятніца. Фермерства. Абавязкова. Гэта вельмі важна. І, ну, ўсё. Далей паглядзім. Так, патрэбны... яшчэ адзін чалавек. Дуплікант, у сэнсе. А то мы рэальна проста не даем раду ўжо з тым, чым мы займаемся. Амлетікі можна пачаць рабіць. Цудоўна. І вось, яны за ўвесь дзень, яны, ў прынцыпе, пабудавалі, аднеслі сюды трошкі рэсурсаў, тут трошкі апрацавалі, вось гэтыя 4 пабудавалі. Гэта вельмі павольна. Я бы разлічыў, што гэта ўсё будзе пабудавана за, можа, 2 цыклы. 1 увогуле. Мы так вельмі доўга будзем прагрэсіраваць. Таму так, як толькі з'явіцца новый... наступная раздрукоўка праз 2 і 4 цыклы. Ну, тады і раздрукуем сабе кагосьці. Не абавязкова кагосьці, нам патрэбна вельмі трапна сабе абраць кагосьці. У нас, у прынцыпе, закрыты асноўныя патрэбы, так? І гэты апошні можа быць спецыялістам, ну, канкрэтна. У нас зараз і ўсе займаюцца шматлікай штукай. Вось. Але глобальна ад дупліканта мы хацелі бы, каб ён умеў як мінімум 2 штукі у ідэале. Але можна, ну, як бы спецыяліста, але не вельмі вузкага спецыяліста. Гэта ёсць трошкі праблема ў гульне, калі у вас дуплікант умее толькі адну рэч. Ён умее яе вельмі добра з самага пачатку, але ён тады ўсё астатняе, ён не атрымлівае задавальнення таго, што робіць астатняе, таму яго будзе настрой вельмі стрэсовы. А гэта ён яшчэ не ў крытычных умовах будзе, то бок ён будзе ждаць займацца толькі вось гэтай штукай. Вось, і нічому астатняму вучыцца не пажадаем. Можна лішнія яйкі лесаленняў разбіваць. Так, зараз ужо вось яны. Яны ўжо на бясконцым працэсе, яйкі ідуць на амлет. Ну, бачыце, вось яна пачала будаваць. Што цікава, яна будуе, а ў нас ёсць будаўнік і ёсць гэты самы. І бачыце, чым яны займаюцца? Яны кампост перабіраюць, тыпу, дэзінфіцыруюць. Чым загодна займаюцца, але не нашай, ну, не нашай мэтай асноўнай. Я вось думаю зараз, адзінае, што я магу прадзяўбацца зараз, калі я возьму і нового дупліканта сабе атрымаю. Гэта я зноў перайду ў крызіс з паветрам. Вось яго я баюся.
Вось, таму можа трэба прытрымаць гэту справу. Але калі так, то мне патрэбна аўтаматызаваць свае штукі. Так, дарэчы, наконт аўтаматызацыі давайте зробім тут скарот невялічкі. Вось так. Каб ім бліжэй было бегаць. Так. Навука у нас аніякая не ідзе. Калі я пастаўлю нейкую навуку, у нас раптоўна ўсё стане, так? Але навука нам спатрэбіцца. Палімерны прэс. Я памятаю, што мы можам пластык здабываць нейкім абыходным зараз чынам, і ў папярэдні раз разабраліся. Давайте пакуль вось гэта. Нам спатрэбіцца разумная батарэйка для нашай індустрыі развіцця электронікі ўвогуле, таму што у нас не аўтаматызавана ні халеры. У нас усё вельмі павольна. У нас літаральна кожнае ўзаемадзеянне дуплікант павінен пабегчы, нешта зрабіць і сысці. Пластык з нектара. Ага, так. Ну, то бок мы можам раптоўна абсалютна сабе абысці ўвесь цыкл. Так. Абагачоны уран. І уранавую руду ім можна карміць, так? Біты гэтыя. Ну, уран пакуль не актуальна. Зусім не актуальна. Дарэчы, пчолкі ядуць СО2. Але ж пчолкі агрэсіўныя, наколькі памятаю, так? Ну, тыпу, я калі іх выпушчу, яны будуць на мяне нападаць. Тым больш, што яны бы зручна было бы, калі б пчолкі былі пад маёй базай. Ну, тыпу, вось тут дзесьці. І я бы тады вулей гэты спакойна бы карыстаў. А так, ён для мяне жа небяспечны. Вось. Я там яшчэ жадаў сабе палепшаную... А, вось, дарэчы, яшчэ одно месца. Чакайце-ка, яны ядуць, яны, па-моему, вакуум яго з'ядаюць, так? А, вось хлор. Так, мне падаецца, яны ў вакуум яго просто з'ядаюць поўнасцю. То бок яны не перарабляюць СО2, ім потым даюць мне паветра. Яны просто хоп, і няма СО2. Пакуль мне ў гэтым карысці няма, мне насамрэч мяне цікавіць, каб мне быў прыбытак тлёну заўсёды. Вось гэта самае цікавае. Літаральна ім просто няма часу прыбіраць нічога. Я перагружаны зараз. Мне патрэбны зараз дуплікант, які бы займаўся пераноскамі. Выключна, то бок спецыяліст па пераносцы. Ён будзе, усе астатнія працуюць, ён носіць рэчы. Гэта выратавала бы мне шмат часу. Разгрузіла бы астатніх дуплікантаў. Я хутчэй за ўсё такога і зраблю. Па выглядзе так і зробім. Прынясе падай, так. Але яны, насамрэч, колькі, гэтых гульні розных калоній будаваў, такія персанажы на іх... Яны як бы не абавязковыя ў пачатку, таму што ўсе могуць гэта рабіць, звычайна. Але на іх трымаецца, на лагістыцы трымаецца ўсё. Калі неабходныя рэчы ў патрэбных месцах знаходзяцца, гэта ратуе ўсіх. Так, а ты мне што выкарыстоўваеш? Я забываюся, я ж не памятаю гэтага ўсяго, і для мяне... Так, ты... Альвео Вера... Ёй патрэбна... Лёд. Ну, льда мне хапае пакуль, так што, ў прынцыпе, за лёд я не вельмі перажываю. Але яго таксама не бясконцы рэсурс. Мне бы добра зрабіць было бы штосьці, што будзе бясконцым цыклам, скажам так. Ты у нас, по-моему, яшчэ раслінка, яна СО2, по-моему, паглынае, не? А, не, яна просто ахалоджвае наваколле, усё. Нават невядома, гэта раслінка ці не, ці не падабаецца гэта, ты ачняеш такі, і тып раслінка,
А насамрэч гэта па тыпу жывёлка раслінка такая. А як у нас увогуле па астатняму ўсяго? І радыяцыю дае. Вось радыяцыя мяне цікавіць. Я б жадаў дзве такія, дзесьці паблізу я нават бачыў такое добрае месца. Вось тут ёсць добрае месца. І вось тут даволі добрае месца. Ну, плюс-мінус яшчэ. Каб мне заняцца гэтым самым здабычай, ну, карацей, тэхналогіямі. Ну, калі падумаць, я так-то магу... Я збіраўся ад урана зарабіць, але што мне перашкаджае пакуль паставіць вось тут? Гэта будзе больш простая сістэма. Ён на радыяцыі ж больш дае. Так? Так, ён больш да радыяцыі, чым руда дае. Ну вось, я магу паставіць і па краху сабе радыяцыю гэтую атрымліваць. Адзінае, што тэхналогіі, зноў жа, я абмежаваны тэхналогіямі. Я зраблю вось так. Зраблю станцыю. Станцыя даследавання. Вось гэтая. Ну, гэта можна найбліжэйшае, куды я пастаўлю яе, так? Давайте вось так. Потым у нас ёсць яшчэ... Дзе там? Я, по-моему, спецыяльную тэхналогію развіваў. Так, вось. Генератор радыяцыі. Прыцягвае бліжэйшую радыяцыю. Я... І можа быць, мне нават... Не, напрямую мне не атрымаецца стрэльнуць. Вось так. І... Каб ён накіраваў яе вось так. Там праблема, што электрычнасць трэба ўвесь час. Увесь час. Тыпу, вось гэтаму патрэбна падтрымка абавязковая. Ну, зараз жалеза, станцыю я пабудую, а з электрычнасцю я буду вырашаць ужо потым. Інакш радбалты псуюцца. Ну, карацей, буду разбірацца з гэтым па парадку. Зараз мы разбяромся. Для тых, хто не ведае. Мне патрэбна радыяцыя. Так, опа, бачу, вось яму патрэбна электрычнасць, і хутчэй за ўсё гэтаму патрэбна электрычнасць. Ой, як я далёка яшчэ ад нармальных цыклаў увогуле развіцця. Ух, як я далёка яшчэ. Я яшчэ не ведаю, як мне скокнуць па тыпу мідгейм, скажем так, калі ў мяне дастаткова будзе ресурсаў, і электрычнасць гэта ўвогуле не праблема. Таму што звычайна, ну, звычайны цыкл. Будуем вось гэта, у нас уже дастаткова базавыя руды, якую можна пераапрацоўваць, мы пачынаем запускаць першыя ланцужкі, і я бы зараз запускаў іх ужо. Праблема ў тым, што зараз я не ведаю, як іх запускаць. Мне не хапае гэтых ресурсаў просто. У ідэале яшчэ знайсці, ну, што можа раптоўна змяніць увесь геймплей, гэта тое, што мы знойдзем. Вось для гэтага я капаю сюды. Я спрабую вынайсці як, ну, новыя нейкія гейзеры альбо вулканы. Этанол можна паліць. Ну, блин, этанол таксама не бясконцы, яго даволі абмежавана. Ён ні ў якіх цыклах у мяне не ўдзельнічае. То бок, вось тут даволі шмат этанола, дарэчы, калі ўжо казаць пра этанол. Вось. Так. Давайте зраблю яшчэ тут у нас адзін люк. То бок мы працягваем гэтую логіку. Мы робім сабе месца, якое, ну, карацей, прахадныя сабе робім. Яны вельмі простенькія, гэта максімальна простая канструкцыя, яна вельмі неэфектыўная. То бок у нас, тыпу, ёсць, яны заходзяць airlock, яны заходзяць і выходзяць. І гэта трошкі утрымлівае, не дае паветру так хутка перасоўвацца туды-сюды. Гэта трошкі дапамагае, яны павольныя, каб зда, і гэта вельмі затрымлівае дуплікантаў. Асабіста, калі тут будзе не хапаць паветра. Вось, дарэчы, з гэтым можа быць праблема. Вось, тое, што дуплікантам проста паветра не хопіць. Я магу зноў жа маскі гэтыя зрабіць, але маскі, як вы бачылі, мне патрэбна электрычнасць, якая будзе пераганяць паветра і іншае. Электрычнасць пакуль праблема. Напрыклад, што я магу прапанаваць увогуле як электрычнасць? У мяне ёсць... Так. Паліўны генератор, вось гэты, якому патрэбна паліва, этанол альбо біядизель. Так, давайте-ка тады... Біядизель, што ты такое увогуле? Адкуль ты бярэшся? Откуда тебе здабыць-то можна? Хто тебе робіць? Emulsifier толькі, але гэта ўжо гучыць як фігня. Яго ніякая жывёлка не вырабляе. Добра, давайте заб'ем.
Альбо раслінка. Так, этанол. Этанол мы ўжо глядзелі. Этанол можна... Ён нам патрэбны. Этанол у ідэале вы знайсці вось гэтых тюленяў, якія ад цукрозы альбо вось гэтага дрэва будуць нам даваць этанола. Зноў я ад ферм буду залежаць. Трэба цукеркавыя дрэвы рагатых тюленяў, тады будзе этанол. Ну вось, як бы пакуль яшчэ тюленькаў я не бачыў. Я нават не ведаю, дзе яны. Вось. Я і ведаць пакуль не жадаю, будзем разбірацца з тым, што ёсць, правильно? Тут лёд, дарэчы, тае. Там даволі цёпла дзесьці ўнізе, а лёд ёсць. Будзем разбірацца зараз, сюды пракапаемся. Так, ты накіруй, калі ласка, улева адразу. Не сюды, вось сюды, улева. Цудоўна. І на гэта ў нас не хапае пакуль нават рэсурса. І ты ў нас уніз. Вось так. Цудоўны варыянт. Як працуе гэтая сістэма? Для тых, хто ведаюць, тым ужо не цікава, і тут не ведаю, нічога новага не распавяду. Мне на 3-й ўзровень тэхналогій, мне патрэбна радыяцыя. Радыяцыя і вось гэты даволі дарагі варштат. Для таго, каб перадаваць радыяцыю ў гэтай гульне, вы займаецеся розным вар'яцтвам. Напрыклад, ёсць вось гэты генератар болтоў, які будзе ўспрымаць радыяцыю з асяроддзя ў сябе, і потым будзе страляць як плазмай гэтай радыяцыяй. Я зрабіў так, што яна накіравана, ён накоплівае зарад, і потым страляе яго. Тут гэтая штука ловіць яго і зноў страляе ўніз, то бок ён па тыпу збіраецца тут, страляе. Можна такім чынам перастрэліваць даволі далёка, але чым далей болты лётаюць, тым больш радыяцыі з іх як бы губляецца. Вось. У выніку лепей далёкія дыстанцыі не рабіць. Так, мы можам зрабіць сабе нового дупліканта. О, які нейкі у мяне дзіўны набор. Гэта капаючы ў нас, а гэта ў нас якраз такі медыцынай займаецца. Medical Booster, гэта крафтавая станцыя, так. Не, пачакайце-ка. Выкарыстоўванне, бусціць медыцыну і атлетыку. Ай, блін, мне не падабаецца. Вось гэта чел раньше можа займацца. Ну, у нас на раньше зараз 2 ёсць ужо персонажа, там у не. Давайте гэта раздрукуем. Чакаем наступнага. Яны, здаецца, у версіі, звычайна, бліжэй да сонца. Зразумеў. Не падабаецца мне пакуль. У мяне няма ідэй пакуль. Ну, я, скажем так, буду пакуль цякчы па плыні просто. Вось куды мяне нясе, туды і нясе. Паглядзім, што мне атрымаецца з гэтага. Добра было бы, конечно, дуплікант, але як я назіраю за CO2, насамрэч баланс CO2 у мяне такі сабе. То бок я ледзь-ледзь забяспечваю, ну, скажем так, это ўсё ледзь-ледзь трымаецца. Паветра хапае, але яно то падымаецца, то ўніз апускаецца. То бок вось гэтай вялікай фермай я сабе плюс-мінус балансаваў паветра. Плюс-мінус, на 4 дуплікантаў. 5 дуплікант мне ўсё зламае нахрен. Мне патрэбна яшчэ адну, ну, па тыпу, набор пабудаваць. І гэта трошкі задзёўбывае. Так, мы там не бачым нічога, не? Пум-пум-пум-пум-пум. Добра, чакаем. Насамрэч чакаем просто. Жалеза мы часткова... О, вось гэта можна перапрацоўваць. У прынцыпе, ўсё. Яно не патрэбна нам у тым выглядзе, якім яно ёсць. Перапрацоўвайце ўсё. І вось гэта можна перапрацоўваць таксама ўсё. Заўсёды. Неважна, колькі у нас гэтага ёсць. А ты у нас электрычнасць куды ідзеш? Ён патрэбны для гэтай станцыі. Добра. Добра яшчэ было бы разумныя батарэечкі паставіць. Яны вельмі карысныя. Таксама адзін са спосабаў аўтаматызаваць некаторыя рэчы. Адзін з першых спосабаў. Але ў мяне не так шмат жалеза апрацаванага, і ўсё ўпіраецца зноў жа ў апрацаванае жалеза. Я бы жадаў зрабіць больш эфектыўную штуку. Тут ёсць апрацоўшчык, вось, Metal Refinery, вось яна.
індустрыяльная. І вось яна якраз такі, калі праганяць скрозь яе гэты самую ваду, ёй патрэбна вада. І вось гэта таксама праблема. Мы ў холадзе зараз. Ёй патрэбна вада, мы, ну, нейкая вадкасць, якой мы будзем ахалоджваць усё. Дарэчы, там была ртуть, так? А ртуть у нас, яна падыдзе для пераноса гэтага самага цяпла? Як яна? Меркуріум. Меркурій. Так. Вадкасць. Ты ператвараешься ў газ пры 356 градусах і замярзаеш у цвёрды стан пры мінус 38. Гэта даволі неблагі дыяпазон, а якая увогуле здольнасць як бы утрымліваць? Так. Так, это неэфектыўна. Просто вось гэтая штука, якая разбівальнік камянёў, ён вельмі неэфектыўны. Ён супер неэфектыўны. Так, што? Так. Перадае 8300. Я не памятаю, гэта шмат альбо не. Давайте з вадой параўноўваць. Гэта у нас 8300 дае тэмпература. Перадае ў сябе, забірае. Мне патрэбна штосьці, што лёгка яе аддаваць будзе. Ага, то бок ён, зразумеў, ён цепла не ўтрымлівае амаль, ну, ртуть гэтая, яна не ўтрымлівае амаль ніякага цяпла, але пры гэтым лёгка яе ўбірае ў сябе. Гігантска, проста імгненна. Такое. Так. Этанол... Добра, ён утрымлівае 2,4 ДТУ. Я не памятаю, што гэта за гэты самы, за ресурс такі. Пачакайце-ка, тут ДТУ на М на С. Гэта што? М на С дзяліць на тэмпературу. Ну ладно. Не упэўнены. Так, і пра цеплаправоднасць даволі нізкая. Цеплаправоднасць, просто наколькі памятаю, уплывае на тое, як хутка будзе аддавацца гэтае цяпло. І гэта важна, дарэчы. Ну, для такога элемента, які мы жадаем, каб ресурс утрымліваў у сябе... Ну, не, ртуть не падыдзе. Ртуть не падыдзе, ён амаль нічога не утрымлівае. Просто смешную колькасць тэмпературы ён утрымлівае. Але, мне падаецца, гэта канкрэтна для гэтага выпадку якраз такі гэта найлепшы варыянт. Магчыма. Зараз я пагляджу яшчэ раз. Глядзіце, якая штука. Таму што, наколькі памятаю, ён не проста разгравае вадкасць якая. А, не, ён награвае яе. Просто ёсць некаторыя штукі, якія аддаюць фіксаваную тэмпературу. То бок, неважна, якая ўваходная тэмпература была, яна заўсёды будзе фіксаваную тэмпературу аддаваць вадкасці. У гэтым выпадку ён награвае яе. І калі так, то атрымліваецца Меркурій разагрэецца імгненна проста. Ён просто з гігантскай хуткасцю нагрэецца. Вось. Так што мяне цікавяць элементы, якія вадкія, які, ну, не будуць замярзаць у мяне, альбо выпарвацца ў гэтай сітуацыі. Набірайце дастаткова шмат цяпла і пры гэтым пераносіць яго, ну, там, перанесці на нейкую дыстанцыю, у ідэале, каб ён утрымліваў у сябе цяпло. Так што этанол, насамрэч, даволі неблагі такі ахаладжальнік, скажем так, для гэтага. Так, зноў у нас ёсць вось гэта якраз такі месца, дзе нейтроніум. Гэта у нас брудная вада. Якая нам не патрэбная. Жалезная руда тут яшчэ далей. Больш нічога карыснага пакуль не бачу. Так, давайте раскопваць. Ну, в прынцыпе, я мог бы і лесвіцу тут пабудаваць просто. А чаму ты? А, там тыпу лесвіца ёсць. Ну, добра, адкапваем. Хоча ўсё там у льдзе гэтым знаходзіцца лесвіца іншая, якую мы просто не бачым. Трэмаруднае награванне, а нектар для цыклаў, дзе наадварот шмат аддаваць трэба. Маруднае награванне, што ты маеш на ўвазе маруднае награванне? І я не зусім зразумеў. Нектар для цыклаў, дзе наадварот шмат аддаваць трэба.
Нектарам я ніколі не займаўся, я не ведаю. Гэта у мяне бывало такое, што яны просто ніколі не генераваліся. Ну, тыпу, гэта біома ёсць, але няма іх вулья. То бок я просто не ведаю, не сустракаюся з імі. Ось. Вулей, конечно, цікава. Іх тут 2, до речі, увогуле. Так што, в принципе, мне есть вельмі цікавыя нейкія можна штукі можа рабіць, якія ніколі не рабіў, але я не ведаю, як іх рабіць. Так. Ну, тут придется выкопать. Давайте копаемся далей. Просто як ёсць і лезем. Для зручнасці ім пабудую вось гэта. Этанол награецца марудна, а нектар хутка награецца і хутка ахалоджваецца. Ну, гэта самае, наколькі памятаю, гэта самае. Есть жа ідэальная вадкасць увогуле для ахалоджвання. Літаральна мясцовы па тыпу антыфрыз, нешта такое. Вось. Добра перадае, добра аддае, але ён вельмі дарагі нейкі. Там яго вельмі складана рабіць, я яго ніколі не рабіў, па-мойму. Для розных задач, карацей. Ну так, я просто не памятаю дакладна, вось гэтага ўжо проста я не памятаю, мяне трошкі моей памяці гэтыя рэчы блытаюцца. Я не ўпэўнены, што куды патрэбней, скажем так. Таму што ёсць нюансы. Яно ж, ну, не зусім, далёка не зусім як у рэальным жыцці. І з-за таго, што нюансы фізікі ёсць, то тут трэба ведаць канкрэтна, як тут гэта працуе, і, ну, ведаю, яны толькі часткова распаўсюджваюцца. Пакуль я нешта, я не ведаю, мне альбо вельмі не пашчасціла, альбо што, я не бачу адзін толькі за ўвесь час, пакуль мы толькі адзінае месца знайшлі. А, вось, пачакайце-ка, вось яшчэ. Знайшлі. Так, глядзім, што ў нас тут. Бо літаральна гэта ўплывае на ўсё наше развіццё далей. Гарачы атручаны тлён. Угу. Для таго, каб атручаны тлён перарабляць у звычайны тлён, нам патрэбны фільтры паветра. Фільтры паветра патрабуюць пясок. Пяска ў нас мала. І пакуль мы яго ніадкуль не здабываем. У нас, па-мойму, быў нейкі спосаб, як яго бясконца генераваць. Мне яшчэ не падабаецца, што ён гарачы. Так. Сэнд. Нас цікавіць пясок. Адкуль мы можам узяць пясок? Это ўсё не то, это не тое. Мне цікавіць, што на выхадзе у нас дае. Это не тое. Шейл. Кераміка. У пясок. А, ну, па сутнасці так. Усе металы можна камяні ў пясок перацерці. Але гэта не такое сабе. Мне бы ў ідэале нейкую жывёлку, якая мне дае яго. А, ну вось он, покешэлы гэтыя. Крабікі даюць. Якіх тут не будзе хутчэй за ўсё. Блин. Добра. Я нават не ўпэўнены. Я нават не ўпэўнены. Это ўсё фігня, ну па тыпу гэта пабочныя штукі, мне гэта ўсё спатрэбіцца і так. Што такое шейл, я не памятаю. А, не, просто нейкі таксама рэсурс. Ну то бок няма ў мяне ніякага спосаба надзейна вось перарабляць шмат. Адзінае выключэнне, адзінае з усяго ўвогуле. Гэта вось покешэлы. Крабікі. Яны скидываюць свае панцыры, і іх можна, ну, іх можна неяк... А, не, яны какаюць, карацей, пяском. Так, чырвоная трывога. Чакайце-ка. Адмяніць гэта. Нам... Оп. Забейце пакуль. Атручанае паветра. Атручанае паветра і атручаная вада.
Усё патрабуе фільтрацыі дадатковай. Ёсць у мяне нейк... Калі атручаную ваду я яшчэ магу выпарыць, тэарэтычна, ну, гэта абсолютна абсурдны цыкл, які неэфектыўны ні халеры, можна яе выпарваць, і тады яна затручаная і становіцца проста звычайнай. Калі яна пераходзіць да пэўнай тэмпературы, то бок яна калі ў пару пераўтвараецца, і потым трапляе назад, вось тады яна становіцца звычайнай вадою. Вось. Але гэта... Каб зда, адкуль мне столькі мне тэмпературы столькі няма адкуль узяць зараз. То бок гэта больш складаны цыкл, чым, не ведаю, вулкан кантраляваць. Яшчэ адна салёная вада. І зноў у нас розныя медычныя бустары, давайте ежу раздрукуем. Ежу добра мы можам утрымліваць даволі шмат і доўга. Вельмі павольна яны апрацоўваюць. Вельмі павольна. Я вось гэтыя штукі, свае праекты я буду будаваць вельмі доўга. Але і бескарыснага дупліканта я браць не жадаю, таму што ад яго будзе залежаць усё астатняе. Мне літаральна патрэбны чалавек, які будзе проста насіць рэчы. Вось проста толькі гэтым займацца. Усе астатнія штукі у нас уже закрыты. Пажадана, каб гэта быў спецыяліст па пераносцы рэчаў. Так, яшчэ адна радыяцыйная біома. Вось там. Шмат радыяцыі. Колькі ўвогуле? Ну такі... Што цікава, нягледзячы на тое, што гэта уран паўсюль, не той, каб шмат тут і радыяцыі. То ў параўнанні. Цікава. Так, это цукроза. Уф. Ну, пакуль мы хаця бы пайшлі, мы зараз не выжываннем займаемся, мы хаця бы пакрыху даследуем наваколле, хоць гэта радуе. Але, ну, павольненька. З нашага боку, ўсё лёгка тлумачыцца, ўсё ж такі я не гуляў у гэтае канкрэтна дапаўненне, таму развіваемся так, як атрымліваецца. Я дам ім магчымасць хаця бы хадзіць туды-сюды, а то яны там захраслі лісы гэтыя. Так, ежа набіраецца ежы. Слухайце, можа спыніць пакуль гатоўку, бо ежы хапае. Ну, гэта нават не праблема. Давайте вырубим просто гэты будынак. А то арэгана ўсё смажыць і смажыць. Не, давайте ўсё, вырубаем будынак. І гэта можна... не, тут можна вось таксама смачнае рабіць. Няхай смачнае робіць. Бачце, як смачна выглядае. Яна выплёскваецца, гэтая ежа. Можна змяніць прыярытэт? Пакуль не, я не жадаю... Мне падабаецца прыярытэт, проста ежа стала 135 тысяч кілакалорый, і гэта маім дуплікантам, наколькі я ведаю, ну, гэта нашмат дзён. Вось, кожны дуплікант з'ядае як мінімум 1000 кілакалорый у дзень. У мяне 4 дупліканта. Калі так разлічваць, то у мяне, ў прынцыпе, на 25 цыклаў проста ёсць усяго. Ну, прыкладна. Скажем, напрыклад, калі яны 2000 з'ядаюць. Нават калі 2000 з'ядаюць, у мяне ўсё роўна да халеры цыклаў наперадзе. І тут ніяк не спыніцца з працай. Нічога. Мы пакуль быў момант выжывання, і мы развіваліся проста, каб выжыць. Зараз мы у моманце, скажем так, усё рукамі робім. Калі мы прыйдзем да аўтаматызацыі, то большасць рэчаў, у прынцыпе, будуць рабіцца аўтаматычна, і у мяне звычайная калонія пад канец займаецца нічым. Ну, то бок, самі... Я звычайна гуляю, і, ну, я чуў, што... Я просто не ведаю, я дзяліўся з сябрамі, хто гуляў, так? І звычайна, як бы, я часта даволі чую, людзі робяць, скажем так, не аўтаматызацыю, а каб дуплікантам было зручна працаваць, так? То бок, ну, розныя падыходы трохі. Гэта цікава, што ў адной гульне ёсць шмат спосабаў, як яе гуляць. Мне гэта вельмі падабаецца як канцэпт.
Вось. І атрымліваецца, калі я раблю так, каб дупліканты не працавалі ўвогуле, то хтосьці робіць, каб дупліканты проста працавалі, ну, і хутка траплялі на працоўнае месца, хутка з яго вярталіся, то бок эканомілі свой час. Усіх звольняць. Не, потым літаральна я будую шезлонгі, там, нейкія тэрыторыі адпачынку, просто па прыкалдэсу сабе ў кайф штосьці будую. Ось. Зараз просто мы як бы у некім паўкрытычным стане, таму што мы не можам аніяк перайсці на вось гэтыя вырабы. Мы нават не можам сабе дазволіць нармальныя гэтыя самыя, як яны. Як бы вам так апісаць, гэтыя самыя. У мідгейм, яго звычайна лічаць мідгейм, момант, калі ў вас ужо ёсць наладжаная індустрыя і здабыча метала. Вось такое. На жаль, я такое нават і не блізка ў мяне. Так, ось гэта можна яшчэ адкапаць. Бо перашкаджае. Ну і тут я не бачу. Ну вось гэта мы знайшлі і ўсё. І пакуль... Просто я рэальна, я раблю ва ўсе бакі лезу спецыяльна, каб разабрацца, што ў нас навокал ёсць. Так, давайте-ка тады робім яшчэ ўверх лезем. Толькі тут аксіліт у нас, якога як бы шкада будзе, калі мы нешта не тое з ім зробім. І пракапаць міма аксіліта я зараз не здольны просто. Давайте тады вызвалім вось гэты аксіліт, так? І тут выкапаем. І тут пачнем якраз такі будаваць наш невялічкі люк. Неэфектыўны. Наўмысна. Таму што мы зараз эфектыўны нават з-за тэмпературы пабудаваць не зможам. Унізе пясчаны біём? Ды вось не ўпэўнены, што там унізе. Ну так, так, пясчаны біём. Калі пашчасціць, там могуць быць якраз такі гэтыя покешэлы, і мы можам, як яно, якраз такі заняцца там пясочак сабе здабываць. Але пяска мне патрэбна шмат, і наколькі памятаю, колькі яны даюць, насамрэч вельмі неэфектыўна, вельмі неэфектыўна. Я зараз капаю у бачок, каб проста паглядзець, што там. Каб яны таксама зазірнулі трохі. Звычайна, у салёных біомах таксама ёсць неблагія... Ну, мне бывае шчасце, там літаральна чыстая вада. Ну, хоць і вельмі высокая тэмпература, альбо пара водная ёсць. Ну, карацей, можна здабываць сабе. Альбо салёная вада. Салёная вада плюс-мінус яшчэ... Ну, зноў жа, мне патрэбны пясок, каб фільтраваць салёную... А, не, пачакайце-ка. Каб салёную ваду ёсць дэсалінатар. І вось там ён не вельмі ўдалая штука. Не, ён не вельмі ўдалая штука, я бы яго пазбягаў. Блин, у нас ужо настолькі добра з паветрам, што насамрэч няма куды аксіліту так-то выплёсквацца. Гэта трошки пужае. Расплавім базу. Я баюся, блин. І дагэтуль я такі, блин, гэта ж чыцерства. Я буду на гэтай самай, на ледзяной біёме, усё спрашчаецца вельмі проста. Таму што у гульне, у пэўны момант, калі вы ў ранніх этапах гульні, лёд вам як бы ворог, так? Але чым далей вы заходзіце, тым больш вы разумееце, што ён ваш найлепшы сябар. Вось, блин, глядзіце, CO2 вось літаральна на адным узроўні трымаецца. Гэта ж недобра. Блин. Ну, гэта не хапае. Я гляджу на гэта, і мне гэта не хапае. Таго, што ў мяне ёсць. Халера. Вось, і карацей, ваш вораг становіцца тэмпература. І пры гэтым высокія тэмпературы. Любыя вашыя гэтыя самыя прасунутыя тэхналогіі патрабуюць, яны аддаюць цяпло. То бок любая індустрыя, ваше развіццё, яно дае якраз такі адбіваецца ў тэмпературы. І ў выніку вы просто вы ўжо потым маеце іншую праблему, вы перагрываецеся. І ў прынцыпе гэта праблема усяго, ну, па тыпу асноўная праблема, з якой вы будзеце змагацца ў гульне, гэта высокія тэмпературы. Таму што дуплікантам становіцца ўжо некамфортна нават жыць. Альбо у вас пазагінаюць раслінкі, альбо штосьці яшчэ ламаецца. Ну, вось такое. Так, там нешта не хапае дыхаць. Давайте вось такой хітрак зробім. Тут паветра трохі ёсць. Кішэнька. Ты задзяўбалася? Можна табе пачухаць пухнасцікаў? У нас зараз 3 пухнасціка тут.
До речі, можна було б і фермочку трошки павеличити по помірах. Не ведаю навошта, але можна. І я ведаю, що ти, Регана, у нас якраз таки основний спеціаліст по ранчо. Давай, раз уж ты у нас основний... Так, у нас же спеціалісти більше з'являються. Давайте так, ось у нас. Регана майстер по ранчо. І тоді у її спеціальна шляпа буде. А імена не дають? Кому? Так, Пятница у нас рослинками занимается. Тут у нас Рудиштольцевна уже специалист по инженер. Ой, чихнул. Не, Рудиштольцевна у нас одночасовый доследовальник и инженер. Давайте доследование. Applied Sciences. Самую крутую шляпу доследования. Язепазничка. У нас есть так само шляпы. Вот такая червоненькая, крутая. Имен для пуханастиков, по-моему, можно давать. Я могу помоляться. Так. Ну, нехай на собі шляпа гэтая перапрануть. До речі, можна ось Регані яшчэ больш подвышен. О, блин, это я помылку зараз зрабіў. І ўсё, я адмяніць я гэта не могу. Регана, ты будешь трошки нездоволеная. Пэўны час. Пакуль я гэта не выправлю. До речі, чаму такая низкая мораль у Регана? А чаму такая высокая у іншых? Добрая ежа. А, ну, в принципе... Регана просто не вельмі смачную ежу учора поела. Там есть такая проблема, ну, як бы ў развіцці. Вы можете браць здольнасці дуплікантам, як толькі яны дасягаюць пэўнага ўзроўню, але ёсць такая штука. Чым больш дуплікант ведае здольнасцяў, тым больш у іх запаўняецца вось эта чырвоная палосачка. Зверху іх настрой пазітыўны, знізу накапіўшыся, ну, мараль пазітыўная і негатыўная, то бок бонусы і мінусы і плюсы. Вось, і ў выніку зараз толькі за здольнасцяў, якія ў цябе ёсць, ты ўжо трошки, ну, яно перабівае твой зялёненькі настрой. Ну, у астатніх бачна значна больш зялёненькіх пунктикаў. Гэта значыць, што хутчэй за ўсё яны добра ядуць, а ты чамусьці добра не паела учора. І там у настрой у цябе такі сабе. Задзёбаная будзе Реган. Так, я спадзяюся, гэта прайдзе хутка, таму што яна проста будзе смачна есці і будзе задаволенай. Блин, як у мяне пабудавана абы што зараз увогуле на базе. Это яны там час будуць губляць просто не касмічна. Так. Я не мог даволі правільна, як бы, скажем так, асцярожна будаваць базу, бо я вельмі абмежаваны быў у рэсурсах. Но зараз яе трэба пакрыху перабудоўваць. Вось гэта ўвогуле капзда. Ну, вось гэта канкрэтная канструкцыя тут. Зусім не так, як я будую базу, звычайна. Я толькі зараз гэта заўважыў. Давайте вось так. Бо мы займаліся выжываннем, спецыяльна сюды падымаліся, каб у нас тлёна хапала. Ну, карацей, зараз ужо зусім іншыя абставіны, можна сабе і парадак навесці. Масажная клініка, ну, гэта не халера сабе. Круто як. Так, а штосьці у нас? Недахоп туалетаў. О, дуплікант, а чаму яна у пасцы? Я запазнічка, а як ты ў пасцы апынулася? А як ты тут апынулася? Сарань ты, господі, ты, ё-маё. Ладно, давайте копаем. Яна зараз, я запазнічка, можа і... Я не ведаю, колькі часу яна тут ўжо сядзіць. Зараз паветра, нажалі кішэньку паветра мы зараз прадзяўбем. Але яна хаця бы вызвалілася. Так, дупліканты. Так, раньше прибирание фермерства. Будаўніцтва, крэатыўнасць, гатоўка. Не, давайте просто... Яны таксама нам не вельмі падыдуць. Я шукаю нам неабходнае.
Так, вось оно пайшло тут. Давайте один фосфорит. Може прокопаем яго? О, этанола яшчэ запасы. Няблага. А, я узгадаў, чаму у мяне так дзіўна база пабудавана. Я ж гэта самае пазбягаў губляць акселіт. Ну, што заўгодна, толькі акселіт не прадзяўбаць. І ў выніку вось я тут. Это, дарэчы, можна таксама ўжо поўнасцю выкапаць. Просто таму што. Ну, в прынцыпе, вось мы агледзелі тут крыху. Вось яны нашыя пакішэлы. Тут, дарэчы, цёпла. Глядзіце, якая справа. Так, можна тэмпературу сабе? Не, тэмпературу. Глядзіце, першая біома, якая цёпленькая. То бок усё у нас холоднае навокал. Так. Усё навокал холоднае. Першая біома, у якой 30 градусаў там. Там нават горача, можна сказаць. Што цікава, калі я пракалупаю тут просто, ну, по тыпу дзюрку, то гэта цеплыня пакрыху будзе перадавацца, ну, паўсюль. Давайте прокопаемся сюды. Давайте... Это можа пакрыху разогрев... А, гэта прям под маёй базай. І цеплыня... Блин. Не вельмі удала, насамрэч. О, ёсць план. Мы расплавим вось гэтую частку. Глядзіце, што зробім. Мы прокопаемся сюды. Прокопаемся яшчэ ніжэй нават. Вось так. І... Прокопаемся сюды. Вось так мы зробім. За гэтага у нас атрымаецца... А што, ты у нас спыніўся, таму што табе тэмпература холодная патрэбна. Ну ладно. О, яшчэ адзін нейтронім. Мы яшчэ одну штуку знайшлі. Гэта кожная з іх гэта літаральна на ўсю потым фармуе, як мы будзем гуляць потым. Жалезны вулкан. Я віншую нас. У нас ёсць жалезны вулкан. На жаль, мы, пакуль у нас не будзе... У нас не хапае металаў, каб поўнасцю узяць пад кантроль жалезны вулкан, але гэта на позні этап гульні мы выратаваны. Скажем так, у нас будзе бясконцы прыбытак жалеза. Вось. Так што я скажу, нам пашанцавала. Я магу... Карацей, спачатку для вас вулканы могуць падавацца па тыпу вельмі небяспечнай штукай, але іх можна выкарыстоўваць. Іх можна выкарыстоўваць, яны могуць быць гэта вельмі моцная штука ў гульне. Калі вы будзеце асцярожна кантраляваць свой вулкан і знойдзеце, як яго ахалоджваць тое, што з яго выходзіць, то у прынцыпе вы атрымаеце сабе, і калі вы гэта яшчэ і зробіце аўтаматычна, каб вам не актыўна патрэбна было штосьці рабіць, у вас будзе заўсёды бясконцы прыбытак рэсурса, які будзе выходзіць з гэтага самага, з вулкана. Гэта вулкан канкрэтна дае жалеза. Ён будзе выходзіць пры тэмпературы у там нешта 1000 градусаў, ну там по тыпу 900 градусаў, напрыклад. Ну, там шалёныя, карацей, тэмпературы будуць. Можа 3000 градусаў, не ведаю, я не памятаю, колькі там. Дарэчы, калі ён вадкі становіцца? Трэба было б увогуле гэта самае раскапаць яго. Давайте, дарэчы, у любым выпадку мы яго падраскапаем трохі. Давайте вось так зробім. Там дабяромся да яго і разбяромся з ім. А дзе моя, гэта самая, лесіца? Я лесіцу уже даў. Вось так. Я не тое зрабіў, я лесіцу ждаў пабудаваць, а не лесіцу пачаў будаваць. Вось. І, карацей, калі гэта аўтаматызаваць, то у вас атрымліваецца бясконцы запас жалеза, і ўсё па тыпу можете забыць нахрен на тое, каб гэты рэсурс неяк здабываць, у вас просто будзе прыбытак. Калі ён будзе працаваць, гэты вулкан актывуецца, ён будзе выплёскваць лаву літаральна, расплаўлены метал, які вы потым хітренька, калі б у мяне была магчымасць, я б вам паказаў, але, на жаль,
Для таго, каб гэтую штуку зрабіць, мне патрэбна вельмі спецыфічныя металы і вельмі добрай якасці тэхніка. Я пакуль сабе такое дазволіць не магу, і ну просто не магу. Гэта вельмі пакуль што не лейтгейм, гэта карацей вулканы гэтыя. Мы пакуль нават да сярэдні цыкла, скажем так, гульні мы не дабраліся яшчэ. Ну, вось, гэта зусім на потым. На Новы год, можна сказаць. Так. А пакуль займаемся астатнім. Было бы нам бы добра было бы, каб былі базавыя рэсурсы тыпу паветра, ежы, ну вось такія рэчы вырашыць. У нас з паветрам усё яшчэ не вырашаная праблема. Паветра і вада у ідэале, таму што вада выкарыстоўваецца для ежы. Вады ў нас хапае, таму што паўсюль лёд. Ну, мы можам цэлую, дарэчы, калі я вось тут, у нас тут лёд ужо амаль аплавіўся. Глядзіце, гэтая біома з высокай верагоднасцю пераўтварыцца ў басейн, калі я адчыню тут. Застанецца толькі метал гэта выкапаць у ёй і ўсё ў парадку будзе. Так, ім паветра ўвогуле не хапае, яны нармальна там працаваць не могуць. Ну, гэта справядліва. Я сам такую херню зрабіў. Можа, тут зрабіць... Не, гэта не дапаможа. Я подумал, может быть, тут фермерскую штуку гэтую зрабіць, каб яно вырошчваць раслінку, якая мне дае тут паветра. Ладно, няхай яны займаюцца, гэта доўгі шмат часу патрабуе, і пакуль яны гэтым займаюцца, няхай займаюцца, правильно? Ведаеце, што я зраблю па-іншаму трохі. Вось тут тайл. А гэтае мы знішчым. Якраз можна вадой заліць вулкан, але жалезны адзін з самых гарачых, залатым, мабыць, бы просто вады хапіла. Не, я буду адразу будаваць больш складаную сістэму з гэтым самым. Я буду асцюжаць літаральна, ну, праз турбіны, карацей, буду асцюжаць яго і буду выкарыстоўваць ваду. Не, вада там будзе ўдзельнічаць, але вада будзе ў закрытым цыкле. То бок вада будзе, як вулкан капае ў ваду, вада выпарваецца імгненна і уходзіць у паветра ў турбіны, асцюджаецца, і ў выніку як бы ўся лава, якая выцякае, яна трапляе ў ваду, імгненна асцюджаецца, і потым мы маем вельмі гарачыя металы, які мы потым яшчэ на канвеерах будзем прасоўваць праз спецыяльныя халадзільнікі. І у нас будзе метал тэмпературы прыкладна 20 градусаў, напрыклад, на выхадзе з усяго вулкана. Адразу гатовенькі для выкарыстання. Я хутчэй за ўсё зраблю канвеер, які прывязе гэта адразу на базу і пакладзе ў яшчык. Ось такое. Але да гэтага пакуль далёка. Хацелася б запусціць такі цыкл, але мне нават самыя простыя турбінныя цыклы зараз не запусціць. У меня просто няма металаў. У меня турбіны, па-моему, нават я не вынайшоў яшчэ. Потому что для турбіны, так, вось турбіна, і для турбіны мне патрэбна на пары, якая працуе, для турбіны мне патрэбна вось гэта якраз такі радыяцыя. Яна нарэшце падрыхтавалася. Для яе мне патрэбна электрычнасць. А электрычнасці ў мяне ні халеры няма, таму што я не ведаю, адкуль мне здабываць столькі паліва. Адкуль я столькі паліва возьму? У мяне вугля няма, дрэва столькі таксама, ну, дрэва як бы базава, я магу сабе дазволіць вось гэтую штуку. Але мне патрэбна ў ідэале, ну, можа, рэальна на паліва перайсці. Дарэчы, што ў нас... Яшчэ раз яго пачытаем. А я магу яго тролем дженерейтор. Пакуль праблема з электрычнасцю. Я не ведаю, як мне так пабудаваць, каб мне не мець праблем не толькі часовых, а пажадана ў доўгую яшчэ праблем. Вось петролеум дженерейтор, так? Ванткасць 2 кілаграма ў секунду. Не халеры. Не, гэта ён можа па тыпу ў сябе ўпрымаць, так? Патрэбна 800 кілаграмаў жалеза апрацаванага. Не, руды проста. Добра. СО2 выпрацоўвае 500 грамаў у секунду. І атручанай вады 750 грамаў у секунду. То бок, калі я такую штуку запушчу, мне патрэбна вырашыць адразу некалькі праблемаў. Што рабіць з СО2, што рабіць з атручанай вадою.
Ось, я столькі балаў не зараблю, каб гэта пабачыць. І Oxygen Not Included даволі актыўна перамагаў на гэтыя самыя, на рулетцы, але я бы ўсё ж такі, ну, калі бы яна, ну, ты актыўна яе прасоўваеш, я, можа быць, бы зарабіў цыкл, але дакладна пасля цывілізацыі 4 і The Alters, то бок, калі я скончу абедзве гульні. Ось. Ну, як, цывілізацыю 4 фіга з 2 я там скончу, але ў выніку, я думаю, зладзіць невялічкую, проста пагуляцца ў Oxygen Not Included, і хутчэй за ўсё на гэтай жа калоніі. Вось. Тым больш, што я разбіраюся, я шмат часу уходзіць на просто на то, я вам не магу паказаць крутыя штукі, таму што звычайна я ўжо на 70-м цыкле, я ў прынцыпе у мідгейме лёгка. Ну, там можна, ў прынцыпе, калі вы спяшаецеся, можна. Я звычайна нікуды не спяшаюся, але калі спяшацца на 50-м цыкле, вы ўжо ў прынцыпе у вас ланцужкі базавыя ўжо ёсць. Ну, вось, просто звычайна для Oxygen Not Included гэта пасядзець, пачыліць, папрадумваць такія штукі. Ну і вось карацей, калі я нават пабудую гэты генератар, мне две праблемы, якія прыйдзецца вырашаць. Гэта мне падабаецца ў гульне, што бы вы не рабілі, у вас як бы вы атрымліваеце штосьці, але ёсць пабочка, з якой спачатку не абавязкова нешта рабіць, просто можете нічога не рабіць. Але потым прыйдзецца штосьці рабіць. Ось. Так. У прынцыпе, атручаная вада. А слухайце, ён ператварыцца ў атручаны лёд, правильно? Калі атручаная вада, яна ператвараецца ў атручаны лёд, калі яно скончвае, правильно? Можа быць, нам рэальна зрабіць вось гэты генератар на гэтым самым. Просто ён яшчэ дадатковае CO2, якога мне няма куды піхаць. Вось сюды, можа быць, тут арганізаваць нешта. Так, ну добра. Я не придумаў пакуль. Добры варыянт быў бы з такіх, які мне прыходзяць у галаву, зрабіць рэальна сабе просто басейн з атручанай вадой, але яна ж будзе замарожвацца да пэўнага моманту, так? Яна ж будзе асцюджацца хутчэй за ўсё, пакуль яна будзе просто плыць, так, праз трубы. Там трэба уцяплёныя трубы абавязкова зрабіць, каб яны не замёрзла ў трубе, літаральна. І, карацей, перадаваць атручаную ваду, перадаваць адразу, зрабіць басейнчык сабе, туды выліваць яе, і потым вырашаць, што з ёй рабіць пакуль. Ну і CO2, як CO2 просто будзе у нас. Просто CO2 у нас накапліваецца, я пакуль праблему з тлёнам не вырашыў. У нас быў... там же было з тлёнам нешта, аўтаматычны электралайзер... Слухайте, у нас тэхналогій на паветра не хапае, мне падаецца. Solid Material, Colony, Medicine, Liquids, газы. Вось яны, газы. Вось гэтую штуку давайте. Даследаванне зробім. Так, і гэта яно. Вось гэта, Carbon Skimmer. Ён выкарыстоўвае воду, каб захопліваць CO2 з паветра. І ён, наколькі памятаю, ён атрымлівае брудную ваду на выхадзе. Калі я не памыляюся. Просто можна тады у вялікай колькасці захопліваць CO2 з паветра. Зноў жа, індустрыяльны варыянт, як бы. Мы можам гэта раслінкамі зараз рабіць. Ну, не раслінкамі, а жывёлкамі, напрыклад. Вось гэтыя у нас якраз такія пчолы гэтыя, яны якраз такі могуць забіраць CO2 з паветра. Просто з'ядаць яго. Так, ну тут у нас паветраныя... Дарэчы, абсалютна нечаканая штука, і мне прыйшла ў галаву. Мы можам зрабіць... Давайте зробім одну штуку. Так. Это у нас не патрэбна. Зробім шлюз. Але ён будзе... Ён не ідэальны шлюз, ён простенькі. Я не буду туды вады заліваць для тых, хто думае, што я зараз збіраюся водны шлюз пабудаваць. Не гэта збіраюся зрабіць. Я збіраюся зараз нам раптоўна зрабіць пастку для паветра. І я сюды пастаўлю... Просто каб было месца, дзе можна было падыхаць паветрам.
Так, і у нас было вось гэта. Сродак аксіліта, вось. І ўсё. Толькі для гэтага. Вось такую штуку мы зробім. Літаральна для таго, каб у нас было месца, дзе кішэнька паветра такая штучная зробленая. Вось. Пры гэтым без аніякага эйрлока, ну, дзвяры нейкай, то бок дупліканты просто праходзяць і выходзяць. У ідэале, конечно, заліць гэта вадой было бы, але тут мінус 37, і гэта не карысна. Брудная вода при минус 20 замерзает. Треба просто теплейшее место, каб не замерзало. Можа, этаноловый шлюз. А, этанол же есть. Так, этанол есть. Маешь рацию. Так. У ідэале, конечно, каб сэкономіць, ну, ресурсаў, было бы добра два элемента. Тут есть... А, блин. Ён, по-моему, при даволі хутка ён там. Минус... У паветра он ператураецца пры мінус 34, гэта не падойдзе. Этанола просто шмат сюды спатрэбіцца. Я бы жадаў одну плямачку одной воды і зверху заліць іншым элементам. Не вельмі падойдзе. А, не, пачакай, ён жа потом зліваецца як... Давай спрабуем, караце. Зараз. Калі гэта спрацуе, я патлумачу, як гэта працуе. Калі не спрацуе, ну і халер з ім. У ідэале, ну, ладно, добра, я паспрабую зараз і потым буду тлумачыць, таму што я не ведаю, ці працуе гэта ўвогуле, ці магчыма такое зрабіць зараз. Вось, для тых, хто не ведае, што я раблю, вы ні халеры зараз не зразумееце, але гэта выкарыстанне фізікі гульні, скажем так. Фізіка ў гульні даволі своеасаблівая такая, таму ім... І гэта нармальна. Ну, тыпу, мы будзем... Для не ведаючага будзе падавацца, што мы нешта хакаем, але распрацоўшчыкі даведаліся, што гульцы да гэтага даведаліся і такія, ну, нармальна, ў прынцыпе. Мы не будзем гэта нікуды ўпраўляць. Малайцы, працягвайце. Здаецца, шмат не трэ. Дык глядзі, у мяне вось гэтая клетка, вось тут вось, яна будзе займаць усю гэтую прастору. Мне патрэбна, каб атрымаць вось гэты ўзровень, мне патрэбна, каб вось гэты поўнасцю запоўніўся. Таму ў ідэале вось сюды капнуць чым-небудзь, напрыклад, вадою, ну, іншай вадкасцю, так? А вось гэты слой запоўніць другой, літаральна таксама капляй, і ўсё. У выніку ў 2 каплі, у 2 грамы, ну, тэарэтычна можна, ну, не ў 2, атрымліваецца, ў 4 грамы можна поўнасцю закрыць гэты шлюз. На жаль, як бы, мне падаецца, яно так у нас не спрацуе. Справа па дыяганалі. Я спадзяюся, што яно не выцячэ. Ну, па тыпу, я баюся, што яно працячэ і поўнасцю пералецца. Але, падаецца, так яно не працуе. Вось гэты момант я не памятаю. І таму я сказаў, што можа не спрацаваць. Можа не спрацуе. Так, мы можем паспрабаваць зноў раздрукаваць. Шукаем сабе прыбіральшчыка. О, вось. Блин, ён капаць не можа, але мне капаць і не патрэбна, правильно? Глядзіце, вось ён якраз такі моцны, ён можа, яму падабаецца насіць рэчы і насіць касцюмы. Як бы гэта не гучала. Ён не ідэальны нам, для нас персонаж. На Йорк Іо адпраўляецца. Вось, ён не ідэальны персонаж з-за таго, што ён не можа капаць. Я бы хацеў, каб ён меў магчымасць капаць. Альбо каб ён меў вось гэты фрост-пруф. Гэта дасць яму магчымасць тады проста ігнараваць холад доўга. Але гэта ўсё роўна самае найлепшае, што ў нас ёсць. Імя яму у нас ёсць ужо? Добра, качачка. Мы жа кірыліцу можам карыстаць, так? Качачка. Ёсць. Я, на жаль, не магу запомніць такія штукі, там, калі ўжо праз стрымы гэта бывае. Усё, у нас дадаўся новы дуплікант. Ідзі пакрыйся. Качачка падзамерзае. Ну і ўсё, у прынцыпе.
Прыярытэты выставіць. Няхай яны там сваімі справамі займаюцца. Качачка, твае асноўныя справы гэта пераносіць рэчы і хаваць іх куды-небудзь. І прыбірацца. Вось такія. Вось яны нашы прыярытэты ў качачкі. Трэба новы расклад, бо туалетаў не хопіць. Ну так, праўда. Але як бы... Потым буду займацца гэтым. Вось. Этанол. Этанол. І... Ось так вось, по-моему. Калі я ўсё нічога не памыляюся, эта штука павінна нам якраз таки даць тое, што я жадаю. Life support? А что такое life support у нас? Life support. Terrarium Desire. Ага. Ну так, ось. Все. Качка... На качечце буде... Наступний качушек. Добре, домовились. Вітаю, Іно. Так. Ну, у принципі... Нормально. Нормально. За що я зараз бентежуся, так гэта за CO2. Ну, по типу, за паветра увогуле. У нас стан паветра не вельмі удалы, мне падаецца. Тут я не вельмі бачу, як я зраблю шлюз паўнавартасны нейкі. Нават можна і забіць, мне падаецца, з такім-то. Вось так давайте. Ну, зусім не шлюз, насамрэч, але халера з ім. Я просто не жадаю аксилит гэта даставаць пакуль. Ён значна больш эфектыўны, калі ён знаходзіцца ў закапаным такім стане. О, пачакайце-ка, не, ты, не, выключыць, не, адмена, галя адмена. А то ён зараз пачне этанол ліць у паветра, просто сюды знізу разліваць. І не поўна атрымаецца. І што ты будзеш рабіць? Ось, тупить, нешта. Так, где наша качечка? Як ты качечка? Мне цікаво, чым ён займаецца зараз, таму што ён адзін у нас зараз без шапкі. Ну і вось, ён зараз будзе амлет згніў? Як ён мог згніць увогуле? Тыпу, з-за таго, што там месца ўжо няма куды скласці? Либо што? Ну, носить так, так. Ось, наконт туалетаў. Як бы, тэарэтычна, яно рэальна праблема. То бок, дуплікантаў можа не хапаць. Праблема, вось, калі забіваюць туалет. Але яны таксама з розных месцаў бегаюць, і таму, я думаю, нармальна пакуль. Дакладна новага дупліканта сюды я ўжо запіхваць не буду, і верагоднасць таго, што іх узнікне канфлікт, што туалета не хапае, это таксама вельмі нізкая верагоднасць, але кожны бяжыць са сваёй хуткасцю і можа паспець прыбегчы яшчэ. Так што, ну, жыць можна. Наконт перавода ежы я здзіўлены, таму што тэмпература мінус 22. Гэта маразілка. Яны жывуць у маразілцы. Як можа сапсавацца ежа? Тыпу, яна абавязкова павінна ляжаць у чымсьці, ну, хоць у якім кантэйнеры, каб ёй было нармальна. Для мяне просто дзіўна гэта, ну, як канцэпт. А тыпу, якая розніца? Можа і на вуліцы паляжаць. Ну і вось, зараз ён будзе займацца даставамі рознымі. Калі штосьці дзесьці валяецца, і гэта разгружае астатніх, каб яны займаліся сваімі астатнімі, ну, не толькі больш важнымі, а просто неабходнымі справамі. Это вельмі ключавы персонаж такі вось, які будзе займацца пераноскай. Таму што нават калі у вас калонія будзе ў адпачынку і літаральна амаль нічога не патрэбна рабіць, ну там ёсць спосабы гэта на тым этапе, калі зараз шмат ручной працы, ён будзе ключавым персонажам, на ім трымацца будзе ўсё. Пры гэтым ён не выконвае такой па тыпу я раблю важную справу. Не, ён я нашу рэчы. А ты по паветра залежыць? Можа быць, можа быць. Вось.
У ідэале вось зараз яны якраз такі перайдуць у гэты рэжым. Так, гэта амаль дабудаванае. Можете? Пайшоў працэс. Літаральна аднаго дупліканта не хапала. Я зараз магу назіраць, як яно хоць прагрэсуе, а то у дзень максімум адзін блачок там пабудуюць, які бескарысны і ўсё. Насенне. Я зразумеў, тут ёсць насенне. А, не, гэта якраз таки насенне... Гэта насенне, якое можна есці, не варыянт. Блин, ім паветра не хапае, яны ледзь дабягаюць. Ну вось для гэтага я і кішэньку гэтую жадаў стварыць. У гэтай кішэньцы яны будуць проста прыходзіць, і калі набярэцца паветра, яно CO2 наше выцесніцца, ну у нас тут больш месца будзе з'яўляцца, будзем выкопвацца ўніз. CO2 збярэцца ўнізе, а тут будзе хаця бы кішэня паветра, якую я буду сам ствараць, калі мне патрэбна. Качкавіль. Цудоўна. Давай апошнюю вось гэту дабудаваць. Тут выкапаць і пабудаваць яшчэ кропку, і тады мы этанол зальем і, ў прынцыпе, аддзелім. Калі гэта спрацуе, я ўсё патлумачу для тых, хто не ведае, бо, блин, я думаю, яны хутчэй дадуць рады. Пакуль уверх капаць ім не буду, а то яны будуць занятыя. Яны ж звычайна займаюцца тым, што бліжэй, і таму я не жадаю, каб яны ўверх зараз укопваліся. Я жадаю, каб яны з ніжняй штукай скончылі. А, яны, дарэчы, тут прабягаюць ужо. Давайте вось так. Зробім, каб ім трошки зручней было. Эх, з CO2 неяк не выправіў усё яшчэ сітуацыю. А што ў іх у кішэньцы? Мая каштоўнасць? Ты пра каго зараз? А, у кішэньцы паветра. Кішэнька паветра у нас будзе. CO2, стэрыйная атмасфера, кісларод не. А, так ладно. Зразумеў. Тыпу, можна у CO2. Я ўзгадаў, я рабіў халадосы ў CO2 спецыяльна. Ну, тыпу, для вялікага запаса ежы можна рабіць бясконцы халадос, куды скидываецца ўся ежа, гэта насамрэч ахалоджанае месца з, ну, пакрытае CO2. У прынцыпе, вы можете тады бясконца хаваць там рэчы. Тут, у гэтай гульне. Вось, аксіліт прывязлі. Можна этанол дадаць. І ўсё. Во, ім ёсць чым дыхаць хоць, з'явілася. Нормально. Цудоўна. Кішэнька тлёну ратуе зараз сітуацыю. Яшчэ бы зрабіць, канешне, хуткія спускі для іх, але, наколькі памятаю, яны патрабуюць метала даволі шмат. Якога я не магу сабе дазволіць. Так, я не магу сабе такое дазволіць. Металы зараз вельмі дарагая для мяне рэч. Ну што, хто-небудзь прынясе? Ось качачка ратуе. Прыносіць рэчы. Граніт, а гэта... Мне патрэбна, можа, на іншы гэта самы элемент пераходзіць. Я будую зараз аднаго і таго ж элемента, але я зараз, мне падаецца, яго... Не, граніта больш за ўсё. Амаль. Не больш за ўсё. Так, вось гэты каменяў больш за ўсё. Ладно, на іх перайду зараз. Паставлю спецыяльна. Ось ты, каб потым не забыцца.
Кишенька паветра такая вельмі слабенькая такая. Ледь там можна дыхаць. Але хаця бы штосьці. Не патрэбна ў СО2 спускацца ў бездань гэтую і сядзець тут. І калі я яшчэ залью, увогуле цудоўна будзе. Я закрыюся там нахрен. Так, што ў нас тут? Яшчэ ежа. Блин, у нас ежы нешта стало шмат. Больш, чым я ожидал. Ладно, нічога, добрая ежа. Кто-нибудь збіраецца ўнізе будаваць, альбо вы сёння аксерітам занятыя? Ось, качачцы не хапае трошкі паветра, мне падаецца, так, ён стамляецца, пакуль дабягаю сюды. Блин. Давайте... Блин, я не ведаю, што мне зараз зрабіць такога. У ідэале, конечно, каб мне просто было... Усё. Это... Ось так, і ўсё можна, в прынцыпе, спыняць. Зрабіў. Ну, в прынцыпе, зрабіў то, што патрэбна. Глядзіце. Зараз можна тлумачыць. Я зараз зрабіў шлюз, які не пропускае паветра паміж двумя часткамі, злева і справа. Злева у мяне СО2, справа у мяне тлён. Колькі б у мяне справа чаго б не было, газы зараз паміж двума пакоямі, гэтымі злева і справа, яны перасоўвацца не будуць. Таму што ў гульні ёсць адна асабістасць. На кожную клетку, дзе б яна не была, яна можа быць занятая толькі адным матэрыялам. Вось. Матэрыял гэта ў нас... Вось так это выглядае, фильтр матэрыяла, так? Гэта можа быць цвёрды матэрыял, гэта можа быць паветра, гэта можа быць што заўгодна. І бачыце, вось зараз у нас ёсць две статычныя зялёныя кропачкі этанола, так? І вось яны поўнасцю блакуюць праход чаму-небудзь, хоць чаму-небудзь тут. У выніку проста налітыя 60 грамаў тут агулам, атрымліваецца 90 грамаў разлітага этанолу на падлозе, у выніку пераўтвараем поўнасцю заблакаваны праход для гэтых самых. Для гэтых самых, для паветра. Такім чынам, і гэта самы хуткі, скажем так, гэта самы эфектыўны шлюз, які вы толькі можете зрабіць у гульне. Ёсць яшчэ, калі зрабіць ёсць яшчэ палепшаны варыянт гэтага шлюза, ідэя тая ж самая будзе захоўвацца, які не прапускае нават самай высокія тэмпературы. У выніку вы можете аддзяліць два пакоя, у якім у адным будзе там у вас 600 градусаў тэмпературы ў пакоі, а на выхадзе будзе прыемныя 20-25, так? Вось. У выніку дупліканты могуць спакойна перасоўвацца, апранаць нешта, нейкія касцюмы, напрыклад, атмасферныя, і пераходзіць у вельмі небяспечную тэрыторыю. Пры гэтым гэтая тэмпература не будзе распаўсюджвацца. Яна мае падобны прынцып, і каб тэмпература яшчэ не перадавалася праз газы, якія знаходзяцца ў шлюзе, то бок там робіцца вакуумная праслойка такая. Вось, але ідэя такая ж застаецца, і ў прынцыпе вось кішэньку я паветра сабе зрабіў. Зараз у нас тут заўсёды яна будзе захоўвацца, і яна не будзе нікуды выцякаць, яна застанецца толькі вось у гэтым пакоі. Я, можа быць, яго бы пабудаваў яшчэ зверху, каб мы лёд, калі можа так здарыцца, што лёд растае, напрыклад. Што мне не падабаецца, гэта тое, што ў нас то ўверх, то ўніз неяк яны ідуць, там улева-ўправа. У прынцыпе, дарэчы, у гэтым шлюзе сэнсу ніякага ўжо няма. Ён губляе свой сэнс. І таму, каб сэканоміць ім жыццё, там нешта ёсць. Каб сэканоміць ім час спускацца ўверх-уніз, я зараз раздзяўблю гэта ўсё, і мы паглядзім, што там. Дарэчы, давайте гэта якраз таки пакуль не будзем здымаць, бо я не ведаю, што тут знаходзіцца. А інтэграцыя з Альтерс, варыянт адказаў таксама дазваляе абіраць? Так, можна. Я адзінае, што забыўся адключыць учорашняга, і, можа быць, не буду я адключаць у бліжэйшы час, бо сэнсу няма. А гэта я не знесу тут. Скараціў ён сабе час. Блин. Аж халера. Вось ж, блин. Не, вы ўсё яшчэ выкопваеце гэта. Гэта будынак энтрапічны тэрмануліфікатар, ахалоджваючая сістэма. У прынцыпе, неблагая, калі вы шмат хлора можете сабе здабыць.
Не хлора, гэтага. Вадарода. Але вадарода, звычайна, не хапае, так што, ў прынцыпе, гэта... Так, такое сабе. Так, а што я магу тады зрабіць? Ну, давайте хаця бы у адзін. Блін, там мне не прасцей. Гэту можна штуку увогуле разабраць. Давайте так і прыдумаў, карацей. Зробім вось так. А, тады кішэнька тлёну будзе менш па памерах. Я ждаў бы, каб яна была наадварот больш. Эх, гульня. І што ж мне з табой рабіць? Давайте тады... Прыдумаў, ладно. Альтэрнатыўны варыянт яшчэ адзін. Я зраблю вось так. І тут раскапаем. Ось. Хоць штосьці. Гэта можна разносіць. Гэта у нас толькі ўжо затрымлівае. Ён... А, так, я зрабіў яго, каб CO2 не выходзіла з базы. Не, пофіг. Давайте зносім гэта яшчэ. Няхай будзе просто калідор. У нас ёсць кішэнька гэта, ёсць шлюз, просто ён ніжэй, чым я разлічваў, трошкі больш CO2 можа ўйсці ўніз пад базу. Вызваліць нам месца на базы з паветрам, і, можа быць, тады аксіліт гэта пачне яшчэ таксама развівацца далей. Ну, прасоўвацца. Так. Што у нас тут? Мы тут, па сутнасці, нічога не адчынілі, так? Ну, пакуль яны знізу не скончаць, я наверх будавацца не буду, бо гэта зноў яны будуць тупіць. Так, ну і тады гэта можна адмяняць. Уніз капаемся, але яны пераключыліся. Ну так. Качачка выратаваў трошкі сітуацыю, але не поўнасцю пакуль. А чаму вы на выхад ідзеце і рукі не мыеце? Дабрыканты, вы ачмурэлі? Яны пабеглі спаць усе пасля ежы, а рукі не памылі. А, пачакайце-ка, што я раблю? Яны ж наадварот па тыпу павінны... Мыць рукі перад ежай. Я дурны. Я ўвесь гэты час... Яны ў мяне мылі рукі пасля ежы. А не перад ежай. Я нешта не заўважыў, і спакойна яны сабе жылі такія. Ну, на выхадзе са сталоўкі мы рукі-то памыць, а то вы тут брудную ежу краналі. Гэта выключна абарона ад бактэрый, толькі як вам... Праблема ў тым, што... Ну як, не праблема, а круто. Мы ў холадзе, і бактэрыі тут самі мруць. Ну і зараз, дарэчы, я бы ўжо рабіў сабе басейнчык з бруднай вадою. Дзе-небудзь. Праз тэмпературу мінімум бактэрый. Так. Вось тэмпература яна якраз такі і ратуе. Так, дзе-небудзь... Я жадаю сабе зрабіць басейн ужо з бруднай вадою. Каб можна было плаваць. Не, жартую, насамрэч не. Зробім невялічкае сабе адстойнічак. Вось так зраблю. Ён зусім маленькі будзе. Такі. Простенькі. Зноў жа аксіліт, які нам трошкі перашкаджае будаваць усё. Но заўсёды нейкая дзіўная канструкцыя у нас атрымліваецца, таму што мне патрэбна ўлічваць, што навокал павінны быць. А, давайте, дарэчы, тады вось так, а адразу пабудуем тут край, вось гэта, вось так. Няхай глыбей трохі будзе. У ідэале... А, ну ён жа будзе даваць атрушанае паветра. Не, гэта канструкцыя не падыдзе. Эта конструкция не подойдет. А что я могу зрабіць? Было бы добра, каб гэта было ў зачынены пакой. Тады... Вось, не. Тады адмяняю ўсё. Перапрыдумаю яго па новай. Робім вось так. Робім вось так. Трошки занадто. Там оксилит. Ось так.
І вось так. Тут у нас нават трошки больш, чым патрэбна. Вось такую ж канструкцыю мы зробім. Канструкцыю. Так, тут у нас уніз, няхай яны пракопваюць, і гэта поўнасцю можна выносіць унутры. А, пачакайце-ка, я там справа, я думаў, што я будую. Вось так. І вось так. Яшчэ один шлюз. Ну, тут у нас будзе простенькі, максімальна. Я просто не жадаю, каб бруднае паветра выходзіла з гэтага самага. З цыстэрны гэтай. Я не ведаю, як яе назваць яшчэ. Там быў 10 аксидит, мне падаецца, я яго выпадкова знёс. Ну ладно. Так, і каб гэта ўсё пабудаваць, нам спатрэбіцца яшчэ тут трошки падтрымачка. Вось такая. Каб яны просто маглі хадзіць тут, пакуль яны будуюць гэта. Вітаю, Метэйгорый. Вітаю. Так, добра, добра. Няхай будаўніцтвам сваім займаюцца. Ну, дарэчы, вось гэты аксіліт, ён у выніку стварыў вельмі файную кішэньку. Мне падабаецца, як яна зарганізавана, карысна. Яна не тое, каб яны тут кожны дзень бегалі, яна літаральна для вось... часова спыніцца, пакуль яны працуюць вось у гэтай глыбіні. Таму што нам патрэбна даследаваць, потым яшчэ пойдзем уверх. Ну вось, дарэчы, наверх я бы, можа, неяк шлюз таксама добры зрабіў. Просто тут аксіліт паўсюль, я не жадаю яго вынасіць. Мне бы добры шлюз зрабіць, насамрэч. А мне хопіць месца. Можа быць, яго ніжэй просто зладзіць, вось тут. І тады окей атрымаецца. А давайте тут зробім яго. Так, мне патрэбна. Раз, два, тры. Ось так прыкладна. Ну, тут уже, насамрэч, не абавязкова, як ён будзе пабудаваны, без розніцы. І тут ён лесіцца у нас будзе. Каб калі што, я нешта там рабіў яшчэ. Так, гэта можна разбіраць тады. Гэта... Тут у нас не стане бутэлечка, по-моему. Яна 3 клеткі займае. Так, не тое. Дзе у нас там бутэлечка? Бутэлечка. Не, так, ўсё правильно, 3 клеткі яна займае. І... Ну, давайте скарыстаемся просто папярэднім тайлом. Вось гэта, які зверху у нас ёсць. Гэта можна разбіраць. Гэта таксама можна разбіраць. Зараз пабудуем сабе яшчэ один шлюз, які будзе наверх весці. Этанол вырашыў праблему, па сутнасці. Я забыўся, што этанол опцыя. Ось так. Заблокуем полностью тады выход наверх. Будзе толькі варыянт пра шлюз, па сутнасці. Было б, конечно, прыемна, каб ўсё гэтае паветра з аксіліта пайшло мне на базу, але я не буду гэтым займацца. Мне бы увогуле прадумаць сваю здабычу, гэтага не хапае. Вось гэтая штука, уся гэтая ферма, яна цудоўная, але не хапае яе. Трэба будзе прыдумаць яшчэ што-небудзь. У прынцыпе, у нас даволі шмат вады у выглядзе льда. Мы можам нейкім чынам расплавіць расплаўленую воду, у нас у вадкам стане вады няма. Можна будзе зрабіць сабе цыкл па гэтым самым, па раздзяленню вады на адначасова гэты самы, на вадарод і тлён. І ў выніку нам будзе хапаць усяго. Можна такое зрабіць. Але гэта у нас на познее будзе.
Калі мы пачнем за індустрыю, у нас пачне плавіцца ўся база, ось тады мы гэта і зладзім. А пакуль мы нічога не кранаем, усё ў парадку. Нізкія тэмпературы нашыя сябры, мы зараз не будзем гэтага рызыкаваць. Я бы, можа, рызыкнуў, калі б я ведаў, што я буду рабіць наступным крокам. Ведаеце, я зараз асцярожнічаю, таму што я проста не ведаю, што я буду рабіць. Калі нешта пойдзе не так. У мяне электрычнасці-то не хапае, якая мне, блин, нахрен індустрыя зараз. Так. Зноў жа, яшчэ вачыма пагляджу на гэта самае, на генератор. Так, ну ён робіць СО2 і атрушаную ваду. Цыстэрн для атрушанай вады мы ўжо падрыхтавалі, амаль. Ён будзе яшчэ разаграваць. І каб я не бянтэжыўся за разагрэву, я яго пастаўлю дзе-небудзь тут, ну, у гэтай мясцовасці. І нармальна, што гэтую частку у нас проста паплавіць, я так скажем, падрыхтаваны да гэтага. Наша індустрыя тут будзе. А давайте, вось, літаральна паставім яшчэ вось так. Будзе у нас гэты генератор. Паліўны, так. З яго у нас будзе выходзіць электрычнасць. Батарэйкі разумныя паставім тут. Усю гэтую штуку разбяром і перайдзем на разумныя батарэйкі. Так. На жаль, на разумныя батарэйкі патрэбна яшчэ жалеза. Ну, вось гэта апрацаванае. І ў мяне яго смешная колькасць, проста смешная колькасць. Ну, тангстэн вось гэтай, вось яго яшчэ плюс-мінус хапаем. Блін, жалеза трэба выкапваць. Мы хутчэй за ўсё вось тут раскапаем поўнасцю ўсё жалеза, якое тут ёсць. Таму што нам патрэбна ўжо зараз. Жалеза да мяне. Так, ты тут на жалезе жывеш, але вы бач, я ўсю твою хатку тут раскапаю, мне жалеза патрэбна. Так. Камень гэта можна таксама выкапваць. Я сабе проста... Я хутчэй зараз не вось канкрэтна я капаю, але больш каб зарыентавацца сабе прыкладна. Потым я ўжо шляхі сабе прадумаю. Так. Ось так прыкладна. Пакуль. А там разбяромся. Гэтага жалеза нам на першы час павінна хапіць. З яго мы якраз такі панаробім сабе дротаў. Нам патрэбна аўтаматызацыя трошкі больш, таму што яны... Тут я буду таксама ставіць металёвую плавільню. Вось, вось можа на паверх ніжэй. Спецыяльна, вось тут, напрыклад. Я не памятаю, колькі яна па памерах. Refinement. Ты. Metal Refinery. Вось яна. Яна таксама, па-моему, выдае СО2 на выходе. Яна на выходу якраз таки вадкасць дае. А давайте, вось, у гэтым план, карацей. У нас будзе выдаваць гэты, ну, вось гэты канкрэтна, чел, генератор. Ён будзе выдаваць у нас вадкасць, брудную воду. Мы гэтую брудную воду будзем праганяць праз гэта самае, праз металічную рэфайнеры і выводзіць вось у гэтую цыстэрну, якую мы яшчэ пакуль будуем. І, ў прынцыпе, у нас закрыта неабходнасць. Ну, мы плюс-мінус вырашылі праблему. Гэта часовае рашэнне, то бок мы не будзем рабіць нейкіх крутых цыклаў. Проста пачаць не вось гэтым апрацоўваць. Гэты апарат супер неэфектыўны. Ён губляе вялікую колькасць руды. Нам патрэбна пабудаваць вось столькі, колькі неабходна. Вось базавае самае. Вось. Нават батарэйкі я бы, можа, вось гэтыя праразумныя батарэйкі, пра якія я казаў, можа іх на потым. Ён выдае брудную ваду пад сябе, а не ў трубу. Сур'ёзна? Так, ён на інтейк гэта робіць. Ах ты ж мразота. Добра, тады мы цягнем брудную воду вось сюды, і потым забіраем яе помпай і пампуем яе назад вось сюды і вяртаем у гэту, ну, у цыстэрну. Карацей, усё праз цыстэрну будзем працягваць.
Я уже не буду пераносіць іх, таму што я жадаю, каб яны былі дастаткова далёка ад базы, таму што яны пачнуць праграваць гэтую штуку, і яны нагрэюць тут асяроддзе. Я жадаю, каб гэта пакуль трымалася ад базы як мага далей. Бо тут пачнецца, блін, ад духа. Я ж ведаю, як гэта працуе. Дзякую вялікі, што папярэдзіў РВДАК, я бы зараз такую памылку зрабіў бы. Было б смешна. Так. Разбіраўся бы потым з гэтым. Ну, в принципе, не благо. Гэтую штуку можна разабраць. Она не патрэбна ўжо тут. Што мы там можам раздрукаваць? Яшчэ сабе дапаможнікаў. Мы не можам сабе дазволіць дапаможнікаў, таму мы вось гэтую лётаючую штуку сабе завядзем. Няхай яна лётае. Будзе свяціць тут, радаваць усіх. Пачакай-ка, яна жрэ фасфарыт? Я гэтага не памятаю. А што яна выдае тады? А, яна проста пад'ядае. Ну, пад'ядае не шмат. Блин. Яна просто поджирае. Я сам сабе стварыў пад'ядальніка ежы. Ачмурыць. Я магу яго перанесці куды-небудзь? Высаджу дзе-небудзь там вось. Невядома дзе. Я забыўся, што гэта опцыя ўвогуле. Ну ладно, няхай лётае, халера з ім. Ён дае дэкор і радыяцыю. Ну, вось, радыяцыі мне не хапала ў маёй базе. Дэкор добра, але ён жа дэкор такі, яна лётае і лётае. А чаму ты падмярзаеш? А, у яго няма вопраткі, так? Добрай. Так, вопратка... Во, тёплая ёсць. Падмярзае просто. Давай, праніся. Качашка, ты куды? Ладно, я у іх адпачынак ужо. Альбо ўжо апрануўся, не ведаю. Спадзяюся, апрануў нешта сабе пацяплее, а то, блин, падмярзаў там бегаў. Дарэчы, здольнасці ў яго не з'явіліся, не? Качашка, ўжо 2 здольнасці. Вось оно. І вось оно. І цудоўна. І качашка у нас майстра па пераносцы зараз. Можна яму нават гэту самую потым. Нават не потым, а зараз дадзім яму шляпу, а то што ён ходзіць без яе. Ну, у прынцыпе, мы, можа, пад канец стрыма запусцім базовую сабе. У нас была, ну як, не базовая, а хаця бы такая, скажем так, з галаўной палай, карацей, была у нас індустрыя. Зараз у нас, можа быць, мы пачнем, хаця бы запусцім вось гэтую апрацоўку металічную. Гэта прыбяром, бо атрымлівае лён. Альбо не, наадварот. Не, нормально ўсё. Няхай зносіць. Можна паліўны генератор над басейнам бруднай вады паставіць. Ну, ў прынцыпе, з тым, што я збіраюся, гэта мае сэнс. Не, пачакаем. Глядзі. Яго можна падставіць. А, у сэнсе, давай яго ў самой цыстэрне паставім. Вось такое зробім. Літаральна там унутры. Няхай ён СО2 і воду гэтую запускае літаральна вось сюды. Так. Я просто не жадаў, я падумаў, у мяне спачатку была такая думка, што паставіць яго зверху і паставіць блокі, праз якія гэтая вада будзе пралівацца. Але я не жадаю, каб атручанае паветра праходзіла. Альбо пачакай. Там жа няма такога, што па тыпу, калі праходзіць... Так, там, дакладна, там блокі не дазволяць. Там ёсць проста блок, які прапускае і то, і другое, альбо прапускае толькі паветра. І вось мне не падыдзе ніводны з іх для маіх мэтаў. Так.
І каб зрабіць тое, што я жадаю, мне патрэбна вось так пабудаваць. Гэта можна снасіць ужо, бо не патрэбна. І мы робім генератор ось сюды. Можна так, ну гэта ўжо я прачытаў. Так. Ну і ўсё, тады нармальна. Тут не тое, каб шмат месца для... Ну, басейн зусім маленечкі, але калі што, мы можам яго заўсёды пашырыць. Што мне не падабаецца, што калі я памылюся, то яно адразу прольецца гэта ў этанол, які мне патрэбна пакуль. А, па сутнасці, мне так-то этанол, мне ж патрэбны, я ж насіць яго сюды буду. І ім патрэбіцца труба. Мне патрэбны басейн этанола. А што калі я яго тут і зладжу? Ну, няхай тут будзе басейн этанола. Якая мне розніца, правильно? Давайте тут яго рабіць. Так, тут у нас абісаліт. Тут вельмі мала гэтага этанолу, таму давайте вось такую канструкцыю. На этанол я разлічваю на вялікую колькасць потым. Ну, можа быць на вялікую. Я не ўпэўнены, колькі мне патрэбна яго. Давайте на запасам, на усялякі выпадак. Ось такую штуку зробім. Гэта часовыя штукі, то бок, ну, у лейтгейме можна зрабіць сабе цыстэрны, якія бясконцыя цыстэрны, там ёсць падыход такі. Вось гэта было бы добра пераліць. Яго тут вельмі шмат. Але ладно ўжо, як ёсць. Так. Тут у нас літаральна, каб ўсё гэта пабудаваць, нам спатрэбіцца, гэта мы ўсё выкапаем. Пачакайце, спачатку нам трэба яго адкапаць з усіх бакоў, пабудаваць, правильно? Вось. Ось так. Ось так. І, у прынцыпе, ось гэта адмяніць і... Хто там галадае? Хто пасмеў галадаць у мяне? Усё. Не перадумалі яшчэ галадаць? Не перадумалі галадаць. Нешта ўспомнім песню пра мора гарэлкі. Ну вось, карацей, яно і будзе. Так, там лёд альбо снег. Это важно. Так, там лёд, добра. Мы можем копать под ім. Усё, мы можем бяспечна пракапаць гэты туннельчык і нічога не разваліцца. Мы полностью выкапваем, робім вось такую канструкцыю. Калі пабудуецца полностью знешні, як бы, кожух гэтай цыстэрны этанолавай, то мы ідзем і раскопваем вось гэта, даем ёй проста зліцца ўнутр і хутчэй за ўсё проста рукамі альбо помпамі нацягаем у яго і вось адсюль, і вось адсюль, і адсюль, проста зробім сабе цыстэрну этанолавую, вось і ўсё. Але гэта ў некалькі этапаў. Шкада, што гульні не гаравіць напой. О, блін, я ведаю, які б мы рабілі першы. Сок. Дарэчы, што я тут? Ну, чаму не абіраецца вось? Лесіцу вось тут пабудаваць. Добра. Няхай займаюцца далей. Это максимальная хуткасць, так. Ну добра, хоць штосьці. Яны няхай будаўніцтвам займаюцца, гэта надоўга насамрэч. Але зараз, памятаеце, у нас быў момант, калі яны літаральна пад 2 клеткі 3 будавалі ў дзень у адзін цыкл. Глядзіце, наколькі змянілася. Я зараз усе прыбеглі гэта рабіць. Наколькі змянілася проста з-за таго, што з'явіўся чалавек, які займаецца пераноскай рэчаў. Гэта адзіная змена, якая з'явілася ў нас. І ва ўсіх раптоўна хапае часу на ўсё.
Ёсць. Ну што, ніякіх вулканаў мы больш не знайшлі, так? Іржа? Цэлая лакацыя іржы? Мне падаецца, такое ніколі не было ў мяне. Дарэчы, яшчэ этанол ёсць. Можна будзе яго адсюль забраць. Было б неблага, вось, як я пачаў верх яшчэ даследаваць, але ладно. Так, этанола. Няхай выльюць сюды. А, я на спаць пайду зараз. Зробім зараз сабе яшчэ тут шлюз. Наверх, каб можна было там даследаваць. Але гэтым мы займемся трошки пазней. Зараз я этанолавую гэту цыстэрну і запушчу сабе індустрыю. І тады буду ўжо нешта далей даследаваннем займацца. Мне добра было бы даведацца, іржу можна ў жалезную руду перарабляць. А яе можна нешта яшчэ рабіць. У іржы, дарэчы, мне проста ніколі не шанцавала, каб яе было хоць колькі. Яна вельмі абмежаваная па колькасці ў мяне была. Таму я ніколі не рабіў. А, вось іржавая біома. Вось мне яны не трапляліся, таму я ніколі не займаўся. Так, расплаўленае жалеза, соль, іржа, і можна сабе хлор здабываць і жалеза. Ну, вось так. А, ну гэта адзінае, што можна з ёй рабіць. Іржа літаральна дае толькі проста метал. Пры гэтым самай, калі ёсць жаданне атрымліваць сабе метал, ну, канкрэтна метал, у ідэале проста разагнаць тэмпературу да 1500 градусаў і, у прынцыпе, вы атрымаеце сабе проста выплаўленае жалеза, без ніякага электрычнасці выкарыстання. Вельмі проста. 1500 градусаў і ўсё будзе добра. Цыстэрна ў працэсе. Я жартую, калі што 1500 градусаў просто так тут не здабыць. Наконт яшчэ доўгіх шляхоў таго, каб штосьці рабіць, можна вось так пакуль. Тут пакрыху у нас, дарэчы... А, ну аксіліт тут яшчэ застаўся адзін кавалак аксіліта. Давайте ўсё это раскапаем. Угу. Зараз гэтай цыстэрны СО2 раптоўна ўпаўзло ўніз з вялікай колькасцю і, у прынцыпе, тут вельмі пашырылася, скажем так, тэрыторыя моя паветраная. Моя паветраная прастора. О, яшчэ можна нешта раздрукаваць. Альвеовера, раслінкі, давайте вось гэта нейкая раслінка. Альвеоверы нас і так хапае. Во. Гэтая кішэнька, якую я зрабіў раней, яна зараз нам дапамагае будаваць літаральна нашу цыстэрну. Таму што гэта найбліжэйшае месца, дзе будзе паветра, калі вы знізу капацца. Ну, ідзе. Гэта даволі такія праекты ў нас пайшлі. Мы зараз вызвалілі дуплікантаў, у іх з'явілася менш працы, ну, іх стала менш працы. І ў выніку... А што гэта у нас? Гэта у нас паветра не праходзіць, СО2 не выходзіць. Трушаная вода... Атрушаная вода... Давайте адразу сюды бутэлечку бахнем затрушанай вадою. Няхай ўжо вылівае, таму што якая нам розніца, можна хоць зараз гэта пачаць рабіць. Таму што яно, ну, забружанае паветра ўсё робіць, яно тут сабралося. А вось тут у нас СО2 сабралося, і каб ад СО2 пазбавіцца... Ну, давайте, няхай. СО2 выходзіць уніз. І я зраблю яшчэ вы... А, не, вось тут мне нельга гэта рабіць. Няхай, ну... Няхай, можа, тут збірацца можа, там далей нельга. Картачка незадаволена.
Ну, глядзіце, ідзе. Па краху. І жалеза гэта яшчэ забяром, якое тут на гэтай лакацыі ёсць. Поехали з усіх бокоў. Качачка, ты ўсё яшчэ падмярзаеш, альбо што? Настроі нізкія. Дзесьці ён знайшоў месца нізкага альбо высокага ціску, і ў яго, карацей, гэта самае, залажыла вушы, карацей. Непрыемна. Блин, мне падаецца, па краху яно... Нягледзячы на тое, што я зараз выкопваю вялікую тэрыторыю, і СО2 павінна уніз уходзіць, яно ўсё яшчэ застаецца на адным узроўні. Я баюся, што ў мяне вельмі дрэнны з вырабам тлёну зараз. Я, канешне, магу заўсёды запасы аксіліта раскапаць і гэта вырашыць. Яшчэ і ногі намачыў. Ну так, і галодны яшчэ. Усё адразу. Нешта з СО2 я не даю рады пакуль. Зусім не даю рады. Дарэчы, даволі дзіўна, што тут СО2 так столькі набралося, а яна далей не ідзе нікуды. Дзіўна. Ладно. Трэба больш вераў. Ну, я думаю, зараз я зраблю яшчэ адзін паверх у гэтай фермы. Ну, як зараз. Ну, амаль зараз. Я выкапаю тут яшчэ гэты самы аксіліт. Яго па краху буду выкарыстоўваць. І потым зраблю яшчэ адзін узровень просто таго ж самага. Ну, амаль таго ж. Ну, карцей, вы разумееце, так? Блізка. І раз такая справа, я магу адразу пракапаць уніз ось сюды. Што таксама кішэнька паветра ёсць. Яна ўсе ўверх можа вас ісці. Тут, дарэчы, ёсць яшчэ дзікая адна, і ось няхай яна таксама дапамагае. Яны зусім не такія эфектыўныя, як гэтыя як... Яны зусім не эфектыўныя ў параўнанні з дамашнімі, але яны не патрабуюць ніякіх рэсурсаў, таму дзікія, насамрэч, можа быць самым лепшым варыянтам для логіт-гейма, таму што вы з ніадкуль рэсурс атрымліваеце нейкі. І гэта літаральна звычайна, просто я ўжо на гэтым этапе поўнасцю вырашаю сваю праблему з тлёнам. Ну, вось на гэтым прыкладна этапе гульні я ведаю, як гэта зрабіць, мне проста патрэбна дастаткова вады. А вады, звычайна, дастаткова. Ну, калі так сказаць, паглядзець, у мяне ўся база, гэта вада, у прынцыпе, так што, чаго я скарджуся, правильно? Ось, але мне нешта падаецца, нешта не так гэта павінна працаваць. Можа быць, усё ж такі гэты скіммер зрабіць, які ловіць СО2 і... Ну, карцей, так, ён забірае СО2 проста, і на выхадзе атрымліваецца брудная вада. Вось, калі мне чамусьці не хопіць бруднай вады, што будзе трошкі абсурднай сітуацыяй. Бо яна нікуды мне не падзяваецца. Ну, я хоць і зрабіў маленькую цыстэрну для яе, але ёй няма куды падзецца нават. Так, вось, брудная вада. Няхай выліваюць, калі будзе магчымасць. Ну, з вадой не атрымаецца. А, ну так, дакладна, маеш рацыю. Ну, я просто разлічваю, што ўся гэтая штука будзе нагрывацца. Ну, мой, скажем так, можа быць, стартавы мой пралік не вельмі ўдалы, але ў будучыні дакладна ў мяне ўсё тут паплавіцца. Я просто пачну гэта ўсё апрацоўваць. Нават гэты з генератара гэтага будзе вылівацца вада, ну, брудная вада, і яна будзе па краху. Дарэчы, наконт бруднай вады. Яму добра было бы тайл яшчэ адзін зрабіць. Блін, у мяне нават няма такога тайла.
Мне патрэбны тайл, які будзе прапускаць скрозь сябе ваду. Где там? Liquids. Може он у Liquids. А где тайл? Давайте пакуль вы сюды пойдзем, пакуль я шукаю. Дзесьці быў тайл, які прапускае скрозь сябе і ваду, і паветра. І мне такі цікавіць зараз. А дзе ён? А дзе ты? Дзе ты тайл? Там быў такі тайл, які... Ён такі ў дзюрачку увесь. Я забыўся як. Просто тайл я магу яго шукаць, правильно? Тайл, бла-бла-бла, пламбінг. Меш тайл, вось он. Не, пачакайце-ка. Это не тое. Меш тайл. А чаму я яго там не бачу? Меш. А, вось он, усё. Вось сюды гэта робім. Ну, як сядзіць вось даволі хутка сыходзіць зараз. Я ўжо буду вызваляць яго ўвесь, таму што мне тут перашкаджаць будзе. Бо я жадаю... Ну, тут дзікая адна алоэ вера. Альвео вера, вы бачыце. Не, она трошки по-іншаму называется. Ладно, давайте ее знішчым. Але разім. Яна просто на снегу знаходзіцца. Я, як толькі снег гэта прыбяру, яна уляціць уніз. Для яе спецыяльна яшчэ больш разбудоўваць гэта па-іншаму, я не вельмі жадаю. Што цікава, я спыніў поўнасцю амаль увесь выраб ежы, акрамя вось гэтага месца. І ў мяне ежы ўсё роўна не падае колькасць. У мяне ўсё роўна гіганцкая просто колькасць ежы, якую я большую частку, я так разумею, просто раздрукоўваю яшчэ. Так што ежа, крызіс ежы адсутнічае, ўсё ў парадку у нас. Так, с тлёном. Не, это фермерские. Фермер. Вось. Им потрібно 2 клетки, так что, в принципе, я могу просто вось так и зрабіць. Вось так. А, тут у меня фермерская. Давайте я тут раскопаю. Заменю насамрэч на лесвіцу, але не для того, каб спускацца, просто каб яны праходзілі тут. Я жадаю, каб паветра был. А, паветра ж яно таксама CO2 каб просто больш актыўна праходзіла. О, дакладна, CO2 ж. Я не падумаў. Так, пачакайце-ка. Не, гэта ўсё адмяніць. Cancel. Зусім па-іншаму робім. Не зусім, а мне патрэбны запас. Ну, па-таку, каб яны маглі... CO2 вольна праходзіла, таму трэба з запасам трошки рабіць. Вось так. Так, это даследаванне у нас ёсць. Давайте адразу да акватюнера пойдзем, каб я потым не вынайшаў, што о, блин, у меня калі патрэбны акватюнер, у меня няма акватюнера. Это будзе полная кабзда. Ніхто брудную ваду не збіраецца тут з туалетаў забраць, не? Качачка. Можа, прыбярэш? Прыбяры, калі ласка. Не, пачакай-ка, вось она. Атручана вона, і ты яшчэ ідзеш. Скапывать налады. Сюды, сюды. Посадили, лед доставили. Яшчэ. Чекаем, пока они тут будут займаться своим. А у нас будаўнік, майстар-будаўнік ёсць, бо неяк яны павольна вельмі будуюць, і мне падаецца, ніводнага спецыяліста па будаўніцтву няма, трэба паглядзець у здольнасці.
Там спать все пошли? Або что? Так, падаецца, что так и есть. Добра. Спецыялісты по будаўніцтву. У нас ёсць адзін чалавек, які плюс-мінус будуе, але хто гэта у нас? Ты. Пятніца. Вроде Штольцаўна тэарэтычна можа гэтым займацца. Але інжынер жа. Ну, давайте пятніца. Тады і прыярытэт ёй паставім, каб яна... Пятніца. Будаўніцтвам ты у нас займаешься? Будаўніцтва таксама высокі вельмі прыярытэт. Раньше, у прынцыпе, там здольнасці ёсць да раньше, але няхай не, давайте вось так ўсё ж таки правильно. Нормальныя прыярытэты. Ну, ось і добра, у нас будзе трошки больше альвео веры. Я спадзяюся, я не вельмі сачу, колькі у меня льда, але я спадзяюся, я зараз не ўлячу ў мінусы, просто таму што я лёд пачынаю. Самае цудоўнае будзе. На ледзяной планеце скончыўся лёд. Вось гэта, разумееце? Разумееце праблему будучыні? Лёд я ніадкуль не возьму. Лёд зараз знікае, у мяне на паветра просто сыходзіць. Дарэчы, ідэальны дуплікант для будаўніцтва, але мне няма такога. Так, цябе знесці. Тут можна яшчэ раскапаць. І каб яны не спускаліся туды, я зраблю... яно блакаваць будзе, так? Рост. Так яно будзе блакаваць рост. Па ідэе, калі я не памыляюся. Альбо яна адну толькі клетку займаюць. Я ўсё яшчэ не разабраўся. Не, две клеткі займаюць. Я тады буду блокаваць ім рост. Давайте так вось зробім. І пабудуем над імі. Вось літаральна вось так. По-моему, так дупліканты могуць перасоўвацца. Не вельмі эфектыўна, але могуць. Я просто ждаю, каб яны збіралі з лесвіцы, каб яны не... Ну, яны могуць спускацца, просто тут тады абыходзіць, патрэбна лесвіцы яшчэ неяк будаваць. Зручна. Я тут капаць буду паўсюль. Чым вы там усе займаецеся? Дзе вы там? Дзе навукай займаецца? Гэта добра. Ну навука зараз актыўна ідзе. Разумеў. Ну, у прынцыпе, шмат іх вольнага часу на гэта і сыходзіць зараз. Так, металічная ёсць. Гэты самы генератор ёсць. Гэта у нас пабудавана. Я зараз з-за таго, што фермай заняўся, гэта ўсё не вельмі удала ў мяне атрымалася. Яна трошки стала праца. Ну і, в прынцыпе, ўсё. Мы робім сабе такую канструкцыю. Эту няхай выкапаюць. І у нас ёсць этаноловый цистерна ўжо. Як бы гэта не гучала. Каб гэта яшчэ і дабудавалася, ну, як бы ўсё ў парадку было, мы вось так зробім, каб яны выпадкова, калі я буду выкапваць тут зверху, каб яны не пралілася ў самы низ. Это можна выкопваць таксама ўжо, ні на што не ўплывае. Вельмі крывая база пакуль, не тое каб самае прыгожае месца, але гэтым мы займацца будзем тады, калі гэта будзе актуальна насамрэч. Вельмі круто было бы зрабіць тут спуск хуткі для іх, таму што ну уверху не схадзіць гэта доўга зараз для іх. І у меня вельмі высокая база атрымліваецца, што таксама не круто. Але па жалезу у мяне... ну у мяне ёсць... Не, железо у меня поднакопилось, только мне потребно спочатку... Так, можно печку каля этанолу отключать, каб дрэва не марнавали. Каля этанолу... Ты маешь на увазе вось гэтую. Ну так, оно тут марнуется, мы в основном ничего не робим. Рацию.
Па дрэвам мы не той, каб моцна ў мінус ідзем, так-то яшчэ. Дрэва хапае. Ну вось, просто так, я згодны, хутка ў нас... Я просто жадаў гэта зрабіць пасля таго, як я дакладна зараблю ўсю гэтую сістэму. Ну, то бок у мяне жалеза, што хопіць. Ось, пераробім яшчэ. Так, і вось вы пасадзіць. Ёсць. Ну, гэтага павінна хапіць, правильно? Тут даволі шмат. Яшчэ можна адзін паставіць там справа. Не, я пакінуў для... Не, пакіну для паходу CO2 зручнага. Бо я думаю, што гэта будзе праблема. Ёсць. Акселі тут трохі змяніў сітуацыю. Таму што раптоўна з'явілася ж вялікая колькасць паветра. Ёсць. Ну, зараз хутенька і выкапаюць і пабудуюць лесвіцы гэтыя. Злева ад басейна з этанолам. Ну так, ты пра гэтую хутчэй ўсё казаў, так? Ніжэй? А, вось гэтую? А ё-маё, я нават яе не заўважыў. Окей, ладно, ты маеш рацыю, я нешта не... Я не пра тую падумаў, я падумаў пра вось гэтую печку. Не печку, а нават, а гэта самае. Генератор. Яго давай уключым. У прынцыпе, мы можам заліваць ужо наш басейн з этанолам. Ось так. І вось тут. В прынцыпе, я не ведаю, чаго я такі крок мелкі раблю. Я магу вось так зрабіць. Калі яно перацячэ... А, ну яно перацякаць будзе вось тут. Цудоўна. Я ўсё яшчэ неяк па мелкаму іду, вось так ідзем. Па великому. Нават вось так. Я з кожным момантам дадаю ўсё больш і больш, яно спакойна працячэ так, як мне патрэбна, ніякай праблемы няма. Тое, што не атрымаецца, ну, выльем просто. Прыбярэм з падлогі і выльем назад у басейн. Во, вось гэта я жадаў пабудаваць вось тут, каб у нас вадзічка гэта не скоплівалася на платформе. І пайшла першая брудная вада, якая хутчэй за ўсё, калі дастаткова асюдзіцца, яна і замёрзне. Так. Колькі момант замярзання? Што, яна поўнасцю знікла? Альбо замёрзла ўсё ж такі? Я не бачу, каб яна у гэта самае. Куды яна падзелася? Яна не пераўтварылася ў неякі элемент по тыпу брудны лёд, там нешта такое. Не-не-не, нічога просто няма. А не, вось брудны лёд, усё ёсць. Замёрзла. Нормально. Так, як я і чакаў. Ну ўсё тады. Атрымліваецца, у нас будзе генератар, які будзе генераваць цёплую гэтую ваду. Яна будзе замярзаць, а калі яе будзе больш, то яна будзе выходзіць вось сюды і ісці ў нашу металічную эту самую апрацоўку. Гэта мы можам сабе ўжо дазволіць. Адзінае, што мне патрэбна, каб вада гэтая была дастаўлена. Так. Адразу некалькі рэчаў патрэбна будзе зрабіць. Бяром. Вось тут поставим яе. Это помпа, і яна будзе забіраць ваду. Мы зараз у нас пайшла Oxygen Not Included канкрэтна вось ужо мідгейм. Ён пачынаецца. Вельмі затрымкай. Гэта у нас помпа, яна будзе забіраць этанол. Этанол будзе адпраўляцца ўверх. Каб яго так працягнуць, вось так мы яго працягнем. Каб ім просто зручней было будаваць яго. Вось сюды. Я, дарэчы, магу і
Мне придется тут прокопать лестницу, тут без выбора. Я бы, может, ожидал бы, каб у меня кишенька от лёну засталася тут. Але як ёсць. Угу. Цудоўна. Нам патрэбна... Даволі дзіўная яшчэ халера будзе. Нам патрэбна будзе гэтую помпу неяк запусціць у пачатку. Зараз будзем прыдумваць яшчэ, але гэта асабісты момант, мы пакуль гэта базовую штуку дабудуем. Этанола не той, каб шмат. Ну, калі так паглядзець. Зараз я яшчэ пабудую бутэлечку, якую мы будзем выліваць сюды этанол, каб мы не... Ну, мы будзем час... Альбо адразу помп... Не, помпамі... Пакуль помпамі я сабе гэта ганяць не магу дазволіць, насамрэч. Я магу сабе толькі дазволіць, таму што электрычнасці няма. І помпа гэта дорага будзе. Давайте тады, пакуль бутэлькамі, будзем ганяць гэтага качачку. Ці трэ клетка пад кварцам, каб яго выкапаць? Па выглядзе не. Ну, тыпу, ён не чырвоненькі жа, правильно? Ну, я магу дадаць спецыяльна вось так зрабіць. Тыпу, каб яно... Просто мне падаецца, каб яго выкапаць па выглядзе, ён сказана карф, так? Тыпу, па тыпу выразаць. Вось, і можа для гэтага патрэбны дэкаратар, просто дэкаратара ў мяне няма. Так, этанол і аўтаботл. Усё, увесь этанол, які мы будзем дзе-небудзь бутэлечкі у нас будуць збірацца, ён будзе збірацца тут. Тут этанол мы возьмем, просто будзем выціраць падлогі. Вось зараз гэтым катачкай займецца. А, дарэчы, тут жа мне нельга будаваць, калі я пабудую, яно зблокуе праход. І вось глядзіце, у бутэлечкі яны гэта перагналі ўсё. Выцерли там. Угу. Копаюсь з двух бакоў, зараз мы трубы прокладзем. Этанол у выніку будзе ісці ў наш генератор, правильно? Так, гэта у нас, дарэчы, хаця можна выкапаць. Па-перше, тут жалеза, якое нам патрэбна будзе. Вось. Што я яшчэ зраблю? Каб генератор не працаваў увесь абсурдны час, мы зробім дзве рэчы. Мы поставим батарейку. Разумную батарейку. Пажадана, як мага бліжэй. Вось так поставим яе. Было бы добра дзве, але пакуль давайте мінімальна. То бок адну толькі. Гэта разумная батарейка. Яна можа мець... Яе можна аўтаматызаваць. У задачах самого кварцу. Ёсць. А, не, unreachable. Я запазнічка. Не можа дабрацца. Так, падаецца патрэбна. Ну, раз такая справа, тады я пабудую тайл тут. Нават я пабудую просто снежны тайл. Разумная батарейка, яна патрабуе жалеза апрацаванага. Мы правядзем дрот у разумную батарейку, моцны дрот, хутчэй за ўсё. А, пачакайце, колькі ён генеруе? Properties. Блин, дзе ён там? Інфармацыя. Колькі ты вырабляеш электрычнасці? 2 кілавата. Ці можа звычайны дрот працягнуць 2 кілавата? Не, ён можа працягнуць толькі 1 кілават. Тады нам патрэбна яшчэ палепшаныя дроты. У нас такой тэхналогіі няма нават. Палепшаныя дроты. Дзе яны нашыя? Электроніка. Вось яна электроніка. Больш крутыя дроты. Вось сюды пойдзем. Ёсць. У батарэйку мы можам упихнуць літаральна самы моцны дрот, самы тоўсты. Але вось тут ужо, ну, дзесьці паставіць яшчэ трансфарматар, які будзе пераводзіць гэта ў больш, скажем так, не так меншую напругу для патрэбаў
Угу. Зараз буду займатися дослідженнями, бо мені дротів так не хапає. Ну, активно пішли працювати, як? Ага, яны ўсё ж таки так бегаюць, давайте вось так зробім. Ну і пакуль вось так. Павінна гэтага хапіць, гэтай фермы, таму што яна вырасла амаль у 2 разы раптоўна. Я думаю, што гэта нармальны запас такі. На Broken Age атрываецца 500, дзякуй вялікі. Ніжні кварц апрацавалі, яго можна пакласці туды, дзе крыніца святла трэба. Яно паскарае задачы кшталту даследавання. Так, я забыўся, што так, яго ж можна проста перанесці. Пераставіць. Ён літаральна на падлозе будзе ляжаць? Кайфы. Мне не патрэбна лямпачку нейкую рабіць. Круто. Просто у мяне абмежавана, як бы, каб вы разумелі, яны ў цемры ўсё гэта робяць. Вось усё, што тут адбываецца, насамрэч мы ў поўнай цемры. Дупліканты прызвычайныя. Ось, зараз паказаць сродкі святла, дзесьці было. Не дэкор, альбо дэкор. Ну, по дэкору можна арыентавацца, тыпу тут святло, але мне падавалася, быў спецыяльны оверлей святла, не? Во, ось святло, вось. Каб вы бачылі, жоўтенькае там, дзе ёсць святло. Усё астатняе цемра. Усё. Так, дроты павінны з'явіцца. Хутка. Бо 2 кілавата мы просто не можем перадаваць ад гэтага генератора. Ён даволі моцны і трэба так, трэба неяк. Ёсць. Поехала. Ну что, глядите, для чаго разумная батарейка? Разумная батарейка можа прынимаць у сябе сігналы зялёны і чырвоны. У выніку гэта па тыпу так альбо не. Наш генератор, калі будзе... Я не жадаю, каб генератор працаваў увесь час. Я жадаю, каб ён працаваў толькі тады, калі у мяне не хапае электрычнасці. І то бок батарэйкі для гэтага і патрэбны, правильно? Назапашыць электрычнасць альбо быць, ну, невыкарыстаную энергію выкарыстоўваць. У гэтай гульне батарэйка генератора будзе працаваць увесь час, і будзе вырабляць гэтую электрычнасць, яна нікуды не падзе, яна будзе падзявацца ў нікуды, а этанол у мяне не бясконцы, мне патрэбна гэта кантраляваць. І вось для гэтага зараз гэта і канструкцыя і будзе. Я возьму сабе, аўтаматызацыю у мяне дротаў няма, што ли? Вы што, ачмурылі? Ладно, пакуль робім тое, што робім. Першы вырашаем цяжкія індустрыяльныя, карацей, дроты працягнем. Я зраблю гэта вось тут. Вось такі перахаднічок будзе ў нас. У нас будзе цяжкі прамысловы дрот. Вось гэты. І на выхад вось гэты. Потым, калі па неабходнасці, я буду развадзіць яшчэ гэта трансфарматарамі, але гэта там ужо по сітуацыі паглядзім. Пачакайце-ка. Не-не-не. Альбо так мне пакінуць. Я бы просто жадаў, каб у мяне ў выніку батарэйкі, ну, потым быў заход з аднаго боку батарэйкі, і з батарэйк выходзіла толькі тонкія дроты, ну, альбо дроты для трансфарматора. Ну, потым разберуся. Не, мне падаецца нормально. Пакуль для гэтага часу хопіць. Так. 2000 падойдуць. Я зараз гэта спецыяльна раблю яшчэ, каб сэканоміць не выкарыстоўваць апрацаваны метал. Ёсць яшчэ адзін тып дротаў ізаляваных, які, у прынцыпе, ён слабей, чым гэтыя вальтовікі моцныя, але ён патрабуе апрацаванага метала, якога ў мяне зараз абмежаваная колькасць. Вельмі абмежаваная колькасць. Я б лепей не выкарыстоўваў ні на 1 грам больш, чым мне патрэбна.
Дарэчы, з чаго я гэты дрот зрабіў, мне цікава. Ён быў зроблены з жалеза. Ну, нормально, у прынцыпе. Яго у нас яшчэ пакуль хапае. Так. Дрот пабудаваны. Угу. Аднаго кавалка дрота не хапаем. Зараз даследаванне скончыцца яшчэ адной тэхналогіі і доўга вы там насіць яго будзеце? Ну ладно, потым можа, калі вольны час з'явіцца. Нешта раптоўна у мяне CO2 быццам бы значна менш стала. Але мне падаецца, яно проста апусцілася ўсю гэтую цыстэрну, гэтую прастору, якую я выкапаў, і ўсё, і таму так выглядае гэта ўсё дзіўна. Без трансфарматора дроты нельга спалучаць, будзе перагрэў. Я ведаю, так. Таму трансфарматор мне спатрэбіцца, але як бы да кропкі я магу вось гэтымі высокавальтовікамі цягнуць, то бок, ну, на месцы. І тыркнуць потым у... Ну, а не, ну тонкі мне... Вось туды ўніз мне было бы зручна, конечно, тоненькія адправіць. Давай я тут вось бахну трансфарматора, каб уніз пацягнуць яшчэ потым. Дзе там наш трансфарматор? Вось. Ён пераводзіць з больш вялікай у мелкую, і я пастаўлю яго проста літаральна вось тут. Ён літаральна патрэбны будзе, каб помпу яшчэ мацаваць. Пілкаваць, мацаваць. Так, вось ты. Вось так. Ёсць. І адсюль тонкі дрот ужо пойдзе у ніжнюю частку. Таму што малаверагодна, што я тут буду высокую напругу даваць. Вось. Ён як бы зараз выглядае трошки дзіўна ў канструкцыі. Атрымліваецца, што генератор будзе вырабляць электрычнасць, якой ён сам сабе будзе запампоўваць унутр неабходны этанол. Усё як бы добра, але для стартавага рыўка мне спатрэбіцца зрабіць вось гэта, просто для запуска цыклу. Пакуль не будем пачынаць, а то ён, блин, пачне працаваць, і мы ж ведаем, як яна працуе, правильно? Батарэйку патрэбна аўтаматызаваць, таму што неаўтаматызаваная батарэйка мне ўсё паламае маю ідэю. Чаму я не магу дрот будаваць? У мяне няма тэхналогіі дрота? Так, у мяне дрота няма. Дрот для аўтаматызацыі спецыяльнай. Ну што вы там, будуйцеся. Апошняя тэхналогія, якая мне патрэбна для таго, што я жадаю зрабіць. І, у прынцыпе, у нас будзе выраб электрычнасці, у нас будзе першая электрастанцыя, нармальная, а не проста гэтае самае дрэва закінуў і атрымаў электрычнасць. Вось гэтую можна, у прынцыпе, з гэтай мэтай і адключаць. Угу. Эту штуку можна, дарэчы, разламаць. Яна тут просто перашкаджае хадзіць зараз. Угу. Дроты пабудаваны. Чакаю дрот на аўтаматызацыю, і мы гатовыя, у прынцыпе, запускаць гэта ўсё. Усё. Это ўсё разам сабралося. Ёсць, застаўся апошні, вось дрот на аўтаматызацыю. Вядзем яго. О, дзякую, вялікі гульня. О, блин, яны дадалі гэта. Яны дадалі магчымасць розныя колеры дротаў рабіць, бо раней, калі асабіста у вас вельмі складаная сістэма аўтаматызацыі, я час такі раблю, але не вялікі фанат. Вось.
Можна заблытацца ў дротах просто. У вас да халеры яны аднолькава выглядаюць. Вось, карацей. Гэты дрот аўтаматызацыі, ён перадае сігнал. Альбо зялёны, альбо чырвоны, як я казаў. Наш генератор, калі яму будзе перадавацца зялёны сігнал, ён будзе працаваць. Калі яму будзе перадавацца чырвоны сігнал, ён перастане працаваць. Дзякуючы таму, што я зараз гэты дрот падключыў. Я на батарэйке, на разумнай батарэйцы магу сказаць, яна можа ведаць, колькі ў яе зараз зараду, і сказаць, што калі батарэйка запаўняецца, я магу паслаць сабе чырвоны сігнал, каб перастала працаваць электрастанцыя. На гэтым у нас зараз усё працаваць будзе. Ведаеце, што я адзіна не ўлічыў? Адсюль патрэбна прыбраць. Тут ёсць лёд, і яго трэба адсюль прыбраць. Таму што ён растае, і гэта будзе праблемай. Я вось гэта не падумаў раней. Ён потым будзе праблемай, значна пазней. Нечакана вельмі будзе праблемай. І толькі лёд мяне цікавіць. Атручаны лёд няхай застаецца тут. Забруджаны, ён называецца просто polluted, і гэта як бы як і забруджаны, і атручаны, я нешта. Так, вось прыярытэты. Паставім высокі прыярытэт. Прыбірайце гэта ўсё. Цудоўна. Калі будзе пабудаваны аўтаматычна гэты дрот, мы можам, вось логіка. Верхняя планка, яно працаваць будзе да 95%, і самая ніжняя планка да 5%. Усё. У выніку высокая планка будзе пасылаць, калі у батарэйкі будзе 95% зараду, ён будзе дасылаць чырвоны сігнал гэтаму самому на электрастанцыю і выключаць яе. Калі ён будзе апускацца ніжэй за 5%, то ён будзе ўключаць аўтаматычна электрастанцыю. У выніку гэтая штука ўся будзе цудоўна працаваць разам. І мы сэканомім шмат паліва на гэтым. Чаму я дадаю гэтую мяжу ў 5%? Глядзіце, якая справа. Ніжняя мяжа, плюс-мінус зразумела. Мы не жадаем уключаць электрастанцыю, калі ўжо разрадзілася батарэйка. Мы жадаем зарадзіць яе, пакуль каб усё працавала без перапынку. Так? Але вось гэтая верхняя мяжа, яна важна таму, што у электрастанцыі ёсць яшчэ свой цыкл таго, як яны пампуюць, то бок, напрыклад, яны прымаюць у сябе этанол, і яны яго апрацоўваюць, ім патрэбна час яго апрацаваць. І я жадаю, каб яно пачало спыняцца раней, чым запоўнілася, каб не губляць драгацэнны гэты этанол, рэсурс. Вось, я жадаю, каб яна пачала спыняцца раней крыху. Каб скончыла свой цыкл, вырабіла яшчэ вось недахопа гэтай электрычнасці, яно можа скокнуць да 100%. Звычайна 5% хапае, але я, наколькі я ведаю, у кожнай электрастанцыі свой цыкл, і, ў прынцыпе, там можна менш, можна больш ставіць. 5%, скажем так, это такая кругленькая лічба атрымліваецца. Так, няма сховішча для льда. Давайте вось сюды скажам, што ты збіраеш лёд. І снег. А снегу тут у нас няма. Вось такое зараз падстава можа быць, якога я не ўлічваў. Так, снег ёсць. І так, тут паўсюль хапаем. Я мог сказаць, прыбярыце ўсё, але тады яны будуць займацца гэтым невядома колькі. Тут снега я не бачу, тут ёсць. Тут ёсць. Нормально там так снега насамрэч. Так, ладно, тут снега не было. Не, тут снег ёсць, я просто яго не трыкнул. Вось. Ну ўсё, і мы бяром і зноў ставім прыярытэты. Или не то. Оверлей прыярытэтаў. Вось, зноў высокія прыярытэты. Тут можна бліжэй да вераў паставіць. Пакуль я просто вырашаю праблему. Льда каля вераў, калі што, хапае. І так, яны купаюцца ў льде. Гэта не такая праблема. Буду займацца гэтым, калі гэта будзе важна. Зараз мне патрэбна прыбраць яго адсюль, таму што калі цёплая вада пайдзе адсюль, яна можа пачаць тапіць, што тут унізе. І тады я ўжо ад гэтай вады чыста я не пазбаўлюся. Мне патрэбна, каб у гэтай цыстэрне была толькі брудная вада.
Так, ну что, у нас уся система готовая. У прынцыпе, я готовы запускаць толькі пасля таго, як пачышчу. Таму што я не ўпэўнены, якой тэмпературы будзе вылівацца гэтая атручаная вада. Я не ўпэўнены. Тэмпература можа быць даволі высокая. Ну, нават калі яна тэмпература +1, яна ўжо перашкода для мяне. Вось. Таму што гэта значыць, што раней ці пазней усё паплавіць навокал. Адна батарэйка гэта вельмі самы мінімум. Я пакуль яе пагляджу, просто ці будзе хапаць мне адной батарэйкі, буду пакрыху дадаваць новай. Таму што зноў жа працаваны метал гэта вельмі дарагі рэсурс, які ўсё гэта робіцца, каб потым здабываць вялікую колькасць гэтага металу. Дзякуючы вось гэтай халеры. Давай, прыбірай. Яшчэ крыху засталося. Мы гэта прыбярэм. Яны яшчэ паспяваюць там уніз пракапвацца, пакуль усім займаюцца. Унізе, дарэчы, што у нас ёсць? У нас ёсць нешта з гейзераў вулканаў, не? Нешта пакуль не бачу. Не, падаецца, няма. Як мінімум унізе. Ладно. Тут управа мы ўжо пракапваліся. Наверх мы пакуль не капаемся, таму што мы займаемся вось гэтай нашай першай самай сістэмай. Так, вось гэта можна разбіраць. Ну што, ўсё, прыбраліся. Цудоўна. Глядзіце, нам для запуска гэтай сістэмы патрэбна першы рывок. Просто стартануть, таму што у нас помпа зараз не працуе і няма электрычнасці на помпу. Помпа адпраўляе этанол у генератор. Генератор вырабляе электрычнасць, запаўняе батарэйку. Вось і наш план. Пакуль яны гэта робяць, я магу... Вы спаць пайшлі? Не, спаць... Так, яны ўжо збіраюцца спаць ісці. Гэта можна тады знасіць гэты будынак. Ён не вельмі патрэбны, ўжо скажу. Але... Ва ўсё гэта тут нам спатрэбіцца электрычнасць, правильно? І рок-крашер у нас выкарыстоўвае 240 ваттаў, а ты у нас выкарыстоўваеш 1,2 кілавата. Давайте я сюды буду адпраўляць проста жорсткія гэты здаравенныя дроты, таму што навошта мне нешта... Навошта мне мелкае нешта? Гэта у нас індустрыяльны комплекс. Упрыгожваць мы будзем гэта потым. Няхай фігачыць так. Ну што, вы там доўга будавацца будзеце? Чаму? Тут мне адзін маленькі дротик зрабіць. Ёсць. Это генератор не працуе і пайшло. Пайшла ў паліва. Паліва зараз запампоўваецца, можна назіраць за ім. Як яно цячэ этанол унутр генератора, зараз дацячэ і генератор пачынае працаваць. Бачце? Пайшло і батарэйка літаральна імгненна запоўнілася. Літаральна імгненна. Давайте 90 паставім, бо мне падаецца, яно вельмі хутка выкарыстоўвае. Батарэйкі пакуль няма куды падзяваць гэтую электрычнасць, пакуль што. Зараз мы правядзем поўнасцю ўсё гэта вось сюды. Ну, яно будзе праходзіць у гэты бок. Так. Мне было бы добра ведаць тэмпературу, з якой выходзіць гэтая брудная вада. Падаецца, што даволі, ну, высокая. Ну, не высокая, наадварот, нізкая. Бо я разлічваў яе пабачыць хаця бы крыху, каб яна пратрымалася, але па выглядзе не. Я насамрэч яно ўсё даволі пакуль цёпла. Ну, в сэнсе, наадварот, холоднае. Незвычайна. Усё. Так. А для гэтага, для маіх мэтаў, тады перагрэтую ваду гэтую. Можа быць, мне ў цыкл ахалоджвання металёвая. Ты ж у нас брудную... Табе без розніцы, што пераганяць, так?
Яму просто патрэбна вада, ну, вадкасць для ахалоджвання, правильно? Я ж магу яе просто па колу ганяць. Тыпу награваць вось тут. У мяне можа дурная ідэя. Узяць этанола пакуль заліць і этанолам перадаваць цяпло. Цяпло я магу транспартаваць у гэтай вадкасці і аддаваць яго вось тут, у гэтым месцы. З іншага боку, для базавай працы я магу у гэтай штукі узяць любую вадкасць, абсалютна любую вадкасць, і просто ганяць яе скрозь гэтыя же тут паблізу, каб яна просто па колу ганялася, правильно? Так, вось гэтую штуку можна спыняць. Яна ўжо зрабіла тое, што я жадаў, няхай проста будзе знаходзіцца тут. Ну так, ахалоджванне спатрэбіцца. Што я магу прыдумаць такого? Хацелася б, канешне, каб вось у гэтым месцы літаральна збіралася канкрэтна брудная вада, канкрэтна ў вадкім выглядзе. Это быў бы мой аптымальны. Што за гук? Музычка нейкая пачалася. Окей. Я не ведаю, з чаго яно. Раптоўна пачалася. Ну што тады? А давайте так і зробім. Давайте ўсё ж таки пусцім тут, каб яно ахалоджвала брудную ваду, але мне патрэбна цикл 100. Цикл 100, што гэта значыць? На ўваход яно будзе браць холодную ваду. Так. Я буду гэта просто дзверы гэта пропускаць усё. Так. Цикл 100. Віншуем, мы дабраліся до 100-го цикла ў гульні. Так, до гэтага моманту можна вось так рабіць, а потым няхай Radiant будзе. Radiant? Блин, Radiant патрабуе... Не, Radiant мы не будуем, яна дорогая. Мне пакуль я такое дазволіць сабе не магу, разогнаўся. Так, тады звычайную просто трубу. Звычайная таксама дае цяпло даволі нормально. Так. І з гэтага моманту няхай яна будзе зноў уцяплёная труба і ідзе назад. Ось так. І ў прынцыпе у нас две трубы, якая адна на ўваход, другая на выхад, і ўсё гатова. Няхай апрацоўка жалеза будзе, але абмежавана. Мы можам, у прынцыпе, можам дазволіць сабе, у нас 36 тонн, мы ўсё ж такі выкапалі дастаткова жалеза, давайте будзе 20-ка. Ось так. Жалеза ў сталь можна перапрацоўваць. Вось, сталь нам спатрэбіцца якраз такі для нашых лававых вулканаў. Якраз такі сталь ідэальна падыдзе для таго, каб утрымліваць тэмпературу. Яна не перагрываецца, нам усё прыйдзецца рабіць са сталі пры нашых гэтых вельмі моцных сістэмах. Так што на яе будзем арыентавацца, але пакуль это зноў жа ўсё лейтгейм нам не свеціць. Зараз яны пабудуюць гэтую штуку ўсё водную. Штука ў чым яшчэ? У гэтым цыкле водным не будзе... Я пакуль запушчу толькі этанол, можа быць. Я думаю, што так, я запушчу просто чыста этанол. Буду этанолам ганяць, просто як ахалоджванне яго буду выкарыстоўваць. Для гэтага мне патрэбна... Гэта будзе як часовае, можа мы потым яго выведзем адтуль. Liquid Bridge. Ну, вось так, у прынцыпе. Часовае рашэнне нашае. Насамрэч, без розніцы, дзе яго піхнуць. Вось так можна пахнуць яго. Цудоўна. Нормально, падыдзе.
Калі яны гэта дабудуюць, у нас будзе гатовая сістэма па вырабу металу. І гэта наша першая індустрыя у гульне. Самая пачатковая, на ёй будзе трымацца ўсё. І за ёй прыйдзецца сачыць, бо тэмпература наш вораг. І тэмпература будзе... Я прызвычаюся, што у нас звычайна ўсё цёплае, ну, плюс-мінус, і праблема, што дупліканты пераграваюцца. Але зараз у нас базу можна расплавіць, і вось гэта праблема. Магчыма, можа, варта было бы адразу вось гэтае месца поўнасцю уцяпліць, каб яно цяпло не выходзіла адсюль моцна. Ну, то бок яно награвала гэтую атручаную ваду, няхай яна тут і застаецца. Але ладно, уже, як ёсць. Амаль гатова. Можна будзе павіншаваць нас мы на соты цыкл нарэшце. Ну, гэта насамрэч не вельмі доўга. Бывае такое, што я і па 300, па 400 цыклаў магу сядзець на тым, што ёсць. Але гэта калі я нікуды не спяшаюся. Вам бы хацелася бы паказаць, што можна зрабіць у гульне, што яна можа ўвогуле, якія здольнасці ў нас ёсць. І гэта можна рабіць вельмі хутка, у прынцыпе, калі ўведаеш, што рабіць, у прынцыпе, можна за першыя там 50-60 цыклаў даволі складаныя сістэмы запускаць. Ну, бачыце, арыгана праглядае мацае пухнасцікаў. І пухнасцік і шчаслівы, і арыгана шчаслівы. Усё ў парадку. Поехали наши трубы. Амаль готово. Дроты ёсць, ахалоджванне ёсць. Засталося толькі гэтыя трубы дабудаваць, і у прынцыпе цыкл будзе запушчаны, можна будзе назіраць, як гэта працуе. Паказваю яшчэ раз, што ў нас па вадкасці. Этанол забіраецца з басейнчыка, які ў нас абмежаваны, насамрэч трэба заліваць у яго этанол будзе. Гэта запускае электрастанцыю. Электрастанцыя выплёўвае сабе СО2 і яшчэ наверх атручаную ваду уніз, якая зараз замарожваецца імгненна. Когось з катоў зачапіў. Так, я не заважу, там Фрея сидела под ногами. Под ногой литерально. Там жучочек у меня под ногами яшчэ тусіў. Цудоўна. Буду з жучком разбираться уже пасля стрима. Ось, глядзіце, пайшоў этанол. Гэты этанол будзе нагрывацца, і гэта трошки праблема. Бачыце, он запаўняецца зараз у гэтую самую цистерну. Але я зрабіў закрыты цыкл. Як гэта будзе працаваць? Этанол зараз поўнасцю... Мне этанол зараз выкарыстоўваецца як ахалоджванне. Вось. Потым рэшта гэтага этанолу, калі ён будзе... Вось, пайшоў працэс. Калі перагрэты этанол пойдзе на выхад, сачым, так? Глядзіце. Этанол, вось, у трубах. На ўваходзе у нас этанол 39 градусаў, мінус 39 градусаў, на выхадзе 15 градусаў. Гэта цёплы этанол. Зараз па ўцяплёных трубах такім чынам этанол не аддае цеплыню навокал. Ён направляецца сюды, у гэты пакой, і ўжо тут аддае сваё цяпло. Праграваючы гэтыя трубы унутры гэтага пакоя, яны зараз хуценька растуць па тэмпературы, мінус 24, мінус 23 і гэтак далей, карацей. Яно пачынае награваць гэтыя трубы, калі трубы прагрэюцца, будзе вельмі відавочна яшчэ. Вось. І дзякуючы гэтаму у нас унізе зараз нават бачна, бачыце, гэтая вада, яна не замярзае імгненна. Вось. Нават ёсць пэўны час, калі яно застаецца тут у трубах і стаіць яшчэ. Этанол такім чынам, мы ахалоджваем такім чынам этанол, і ён працуе як для ахалоджвання нашага, то бок ён у выніку халодненькі ідзе. Вось. Унутр нашай гэтай машыны. І пры гэтым ён нагрывае яшчэ тое, што у нас знаходзіцца вось тут, а тут у нас ёсць брудная вада, снег, які растае. Вітаю рэйдераў, вітаю ўсіх. Я магу павіншаваць вас, вы прыйшлі літаральна той момант, калі я запусціў сваю першую індустрыяльную ланцужок у гэтай гульне.
Я вельмі задаволены сабой. У нас сёння першая індустрыя нарэшце у нас з'явілася. Гэта індустрыя перарабляе жалеза, і пры гэтым мы шмат працуем над гэтым самым. Мы ганяем тэмпературу яшчэ навокал. Вось. Этанол у нас выступае у якасці ахалоджвання. І праблема якая, што насамрэч навокал у нас вельмі шмат цяпла, у нас усё халоднае навокал. Я баюся, што яно пачне награваць, і потым прывядзе да таго, што мне паплавіць маю базу, якая літаральна са снега пабудаваная. Ну, будзем глядзець. Насамрэч у нас не тое, каб шмат часу мы будзем ужо хутка скончваць, таму што ўжо і так-то час наступае. Бачце, яны там пераганяюць. Мне цікава, як зараз чым скончыцца гэтая тэмпературная праблема мая. Так, этанол усё яшчэ ганяецца. 20 градусаў этанол. Гэты лёд паплавіць навокал. Трубы яшчэ не нагрэліся. Трубы, наколькі я бачу, яны ўсё яшчэ халодныя. Трубы мінус 20, мінус 17 нават сама па сабе труба. Унутры тут мінус 17, мінус 16, трубы нагрываюцца. Мы зможам нават хутка пабачыць, зараз візуальна яны ўсё блакітнае, потому што халоднае. Але хутка яны пачнуць ужо нагрывацца да плюсовай тэмпературы. На холодненький этанол Максим прийшов. Так. Так, этанол аж до 30 разогреваецца ўжо. То бок ён некалькі, гэты этанол па колу некалькі разоў прайшоўся, і ён зараз разогреваецца ажно до 30 градусаў, што 45 градусаў. З кожным разам этанол становіцца ўсё цяплей і цяплей. Магчыма, вельмі дрэнна ўсё будзе. Можна адносна тэмпературы паказаць. Так, ты маеш рацыю. Так, зараз я знайду. Бачыце? Вось адносна тэмпературы. Адносна асяроддзя, скажем так. У нас розніца, так? І тут бачна, што гэтая частка пачынае прагравацца. Пакрыху, яна ўжо мінус 2 градуса, гэтая труба. Гэта вельмі цёплае, калі асяроддзе у нас мінус 30. Праграваем. Плюсовая тэмпература. Упершыню пайшла плюсовая тэмпература, трубы нагрэліся. Этанол 46 градусаў зараз па тэмпературы. Так, 60 градусаў этанола. Калі што, гэтая штука перастане працаваць, калі ванкасць ахалоджвання стане нешта, по-моему, 75 градусаў. То бок, калі яна будзе 75, то гэтая штука перагрэецца і перастане працаваць. У нас з'явілася растал лёд нават тут крыху, так? Яго ледзь ёсць. Але ён ёсць. Ну так, у нас пайшла першая крацей раставаць гэтае ўсё. Трошки бачна, глыбокі такі блакітны стаў. Тут яшчэ больш заўважна ў такім рэжыме. Праграваецца. Хутчэй за ўсё прыйдзецца прыдумваць яшчэ нешта, каб назад ахалоджваць ваду гэтую. Таму што, гэтага недастаткова. Тое, што я зараз зрабіў, яна недастаткова ахалоджвае гэты самы этанол, які ідзе назад. Этанол, які заходзіць назад, зараз 37 градусаў. Гэта не тое, каб ідэальна. Вось. Яму патрэбны час, каб асцюдзіцца. Можа быць, мне патрэбна заблакаваць, тут будзе... не ведаю. Нейкім чынам, карацей, там же, ёсць помпа, якую можна ўключаць і выключаць, калі ў залежнасці ад таго, ці ёсць... Я магу зрабіць спецыяльны, тыпу, прапускаць або не прапускаць этанол, у залежнасці ад таго, якой ён тэмпературы будзе. Вось такое я магу зрабіць. Так, давайте-ка гэтую трубу мы развалим, потому што яна... Блін! Яшчэ памылачка трошки на маім баку. Я занадта шмат этанола ў сістэму заліў. Яно зараз заблакавала трубы. Давайте... Тут можна ачысціць па тыпу трубу. Вось гэта. Патрэбен спецыяліст. Ё-маё. Ладно. Будем з гэтым разбірацца потым. Тут заўсёды можна разбурыць гэтую просто трубу і потым гэтым займацца. Вось. Я віншую. У любым выпадку гэта працуе. Не, перастане працаваць, калі этанол выпарыцца. Трубы з перапоўненымі трубамі я, можа, ў наступны раз буду разбірацца. Добра. Нагадваю, які ў нас план?
Адразу некалькі рэчаў, я трошки забыўся пра гэта. Заўтра у нас будзе цывілізацыя 4. Калі я разбяруся, як усталяваць беларусізатар, наколькі мне сказалі, ёсць беларусізатар, буду глядзець, дзе ён і як ён ставіцца ўвогуле. Спадзяюся, ўсё ў парадку будзе. Вось, можа быць, будзем з беларусізатарам заўтра гуляць у цывілізацыю 4, як атрымаецца. Паслязаўтра, у чацвер, мы будзем гуляць далей у The Alters, мы праходзім, узялі і будзем праходзіць поўнасцю ад пачатку да канца The Alters, паглядзім, што за гульня. Ну, мне падабаецца, пакуль мы один стрым быў, вельмі файна. У пятніцу зноў жа па галасаванню тое, што вы нагаласуеце. А яшчэ нагадваю, што на скрынцы выходзіць Самурай Чамплу, новыя серыі выходзяць па панядзелках і серадах, вы заўсёды іх можете паглядзець. Так, скрынку я зараз вам спасылачку. А у мяне так, зараз на іншым камп'ютары можа ёсць спасылачка. Дзе ў мяне там? У мяне вокладка была адчыненая. Вось она. Можете паглядзець Самурай Чамплу, таму што мне падаецца зараз паглядзім яшчэ, хто у нас увогуле на Твічы, таму што можа быць такое, што нікога няма. Так, нікога няма. Таму можете ісці глядзець Самурай Чамплу на скрынцы. Калі вы жадаеце паглядзець усяго Самурая Чамплу адразу, зараз ужо выйшла, па-моему, палова серыяла, у прынцыпе, яго 26 серый усяго. Вось, палова серыяла ўжо на скрынцы ёсць. Калі вы жадаеце пабачыць усё адразу, то вы можете зайсці на маўлярню і падтрымаць нас у агучцы, таму што мы плануем, у нас ужо ідзе працэс агучкі наступнага серыяла. Дзе на маўлярня. Вось, і зараз я вам яшчэ і маўлярню закінуў. Вы можете, калі вы закіньце грошыкаў на маўлярню, то вы атрымаеце серыю ўсе адразу, але калі вы не жадаеце, то вы можете, ну, альбо не можете, такое бывае, таму што няма магчымасці па розных умовах, за рознага. Вось, вы заўсёды можете дачакацца на скрынцу, ўсё будзе, нічога не будзе закрыта. Гэта просто спосаб падтрымаць нас, таму што у перакладзе удзельнічала шмат людзей, гэта шмат намаганняў, шмат часу. Мы спрабавалі зрабіць найлепшае, што можам. Вось. Будзем паляпшаць, усё будзе становіцца яшчэ лепш і лепш. У любым выпадку будзем працаваць над гэтым. Нашы гатары адпраўляецца 1500, дзякую вялікі. Патрыон з Беларусі не працуе. Вось я разумею, ну, без VPN. Ну, на жаль. Ну, і справа ў тым, што яшчэ немагчыма наладзіць нідзе вось такі выхад серыі на іншых платформах, акрамя Патрыона. То бок, ну, ёсць абмежаванне яшчэ па платформах. Не кожная платформа падыдзе для такога распаўсюджвання. Вось, добранька. Вам я жадаю добрага дня, добра вам адпачыць. Заўтра з вами пабачымся на цывілізацыі 4, магчыма з перакладам, магчыма без пераклада. Паглядзім, як мне атрымаецца сёння. Добранька. Яшчэ апошняя рэч, перад тым, як развітаўся. Стрым па катлетках. Стрым па катлетках будзе, і ён будзе, хутчэй за ўсё, у выходныя на наступным тыдні. Мне павінна прыйсці пятлічка з гукам, каб я спрабую выратаваць гук для гэтага стрыма. Калі не атрымаецца выратаваць гук, я ўсё роўна правяду гэты стрым. Калі нічога гэтага супер не здарыцца, з-за чаго гэта будзе немагчыма. Такое таксама можа здарыцца. Вось. Але пакуль вось планую на наступныя выходныя, на іх пабачымся, буду смажыць катлеткі. Вось, добранька. Добрага вам дня, да пабачэння і адпачнуць. На выходныя 2-3, дай-ка пагляджу якія. Так, 2-3.